Угу. Мне падаецца, пайшло. Вітаю, Evil Dave. Гляджу, ці ўсё ў парадку. Выглядае, што так. Добрый вечар. Добрый вечар. Што мы робім сёння? Сёння пятнічны стрым, а гэта значыць, што сёння мы гуляем у гульню, якая перамагла у галасаванні на пятнічны стрым. Мы робім гэта кожны тыдзень, таму вы можете абіраць гульні, якія вы жадаеце на пятнічныя стрымы. Тая гульня, якая перамагае ў галасаванні, у яе мы гуляем. Яна ў нас апускаецца ў самы ніз галасавання. Галасаванне ўсе гульні можна пабачыць справа зверху. У нас там у самым канцы зараз спісы знаходзіцца за Invincible, у якой зараз 0 пунктаў за таго, што яна перамагла. Так. Што я ведаю пра гульню? Давайте пройдемся по этому. Ні халеры. Я спецыяльна пазбегаў усяго чаго толькі магчыма. Я дадаў яе сабе ў лонг-ліст гульн, бо мяне вельмі зацікавіў сусвет і візуальны стыль. Дадаў яшчэ толькі калі пачуў аб пачаткі распрацоўкі. Але часу і дабрацца да яе ў мяне не атрымлівалася, таму я вельмі шчаслівы, што яна яшчэ і на пятнічны стрым выпала. Я магу яе паспрабаваць, не чакаючы па тыпу свайго лонг-ліста, пакуль чарга дойдзе, там прыкладна. Таму што варыянтаў занадта шмат, яно дапамагае мне яшчэ пагуляць у тое, што мне можа спадабацца. Лема Станіслава кнігі я не чытаў. Я не ведаю ніяк, як гэта суадносіцца з сусветам. Я пазбегаў усіх відэа і спойлераў пра гульню, таму для мяне гэта літаральна нулявы досвед. Зусім нулявы. Вось. І яго зараз будзем назіраць. Што я магу тут па наладах? Польскі. Ці можа на польскам? Альбо на украінскай? Польскі я дакладна не пацягнуў. Давайте інтэрфейс на ангельскай, а субтытры я на украінскай паставлю. Бо калі не будзем паспяваць, я хутчэй за ўсё падчас размоў не буду паспяваць перакладаць, як гэта бывае ў больш актыўных гульнях, таму гэта можа вельмі дапамагчы. Вось. Ну і мы гатовы. Паехалі. Dragonfly, як яна, страказа, невялічкі юніт для супольства, інтэрпланетарнага супольства з камандай ў 6 чалавек, падарожнічае ў далёкія рэгіёны космасу. Пасля таго, як пасля наведвання шмат міроў, сусветаў і даследуючы бясконцую колькасць планет, даследуючая місія скончылася. Але на шляху дамоў засталася яшчэ адна задача перад камандай. Нягледзячы на рызыкі, Астрагар Новік вырашае здабыць нейкі вельмі рэдкі і вельмі каштоўны мінерал самастойна. Ён вырашае здабыць яго самастойна. Новік здабывае мінерал, але пры гэтым ён зламаў сабе нагу. Інцыдэнт з Астрагарам не спыніў, я не ведаю, астрагатар. Па тыпу навігатар. Я толькі зараз зразумеў. Астрагатар, як навігатар, тое ж самае, будзе толькі касмічны. Інцыдэнт з астрагатарам не спыняе каманду, каб адсвяткаваць канец цыклу даследаванняў. Гэта быў час стварэння глыбокіх сувязяў і адчування як feeling unstoppable, адчування неспынення таго, што яны іх немагчыма спыніць. З перамогай яны праклалі свой курс дадому і падрыхтаваліся да такога жаданага адпачынку ў капсулах гібернацыі. Anybody?
Мы по типу чоловік з команди? О, так. Коваль, Марет. Ви там? Hello? Is anyone there? Koval? Marit? Hey, this is Yasna. I was just with you. And now, I don't know where I am. Мгм. Or how I got here. I've got a splitting headache. Does anyone hear me? Base, do you copy? Are you there? Ясно, ясно. Вітаю, Цмок. У мене перший раз помилка у стривання була, і зараз замість паску були білі стіни без текстури. Ну, добре, що такого не здарилося. Виглядає вельми круто, просто кайфую, вельми смачно. Я не веду, я просто залипаю в это все. Так, я могу зараз? Не могу дослать. Зв'язаться і не відказують. То бок яны літаральна опусціліся ў... No damage to the suit or bone structure. Just this headache. Так, зв'язаться з командой. Добра. Блін, як же кайфово. Я не ведаю, я настільки пригожа виглядаю. Модуль комунікацій. Номер яе зроблена у ТСР. Окей, щоб гэта не было. Пошкоджений кабель. Bollocks! Блін, перебиваем. Base? I heard you for a moment. My receiver's dead, but the transmitter Я нас чують. may still be working. Через все чують. Нема маяка. Узровень кислороду. Давайте-ка. Узровень кислороду. Two solid hectobars in the tank. That's enough for several hours. Купить на несколько годин, добро. Damn it. Вітаю, Where's Регана. my beacon? Where is it? Для тих, хто тільки долучився, ми тільки почали. Ми з нашою командою збиралися вже додому, я так розумію, до Землі. Ні, там інтерпланетарна суполка, хутчэй за все. Просто збиралися вертатися додому. Але нешта пайшло, ми вже уклалися у нашу капсулу гібернації, калі, вось, як тільки ми ляглі, ми опинулися знову на планеті нейкай невядомай. І ми, по типу, як розбилися. У нас есть ежа. There aren't many supplies, which would suggest a quick recce. Or was it just the end of the mission? Яна нават не ўпэўнена, ці скончылася місія, у яе в голове ўсё блытаецца. Что это такое? Just like I thought. Nothing. I'm on my own. The beacon can't be detected either. І без маяка, і без нічого. Не ўпэўнены, што гэта за прылада такая ў яе. Можа, магчыма, для сувязі. Let's see if the past me hasn't failed the present me. And let's hope she took notes. Гэта месца, якім яна запісваў свае нататачкі, але... Дзе я зараз? Прызямленне. Are we on Regis 3? Doesn't ring any bells. Яна нават не ведае гэтай планеты. To tell me. So I report that I have no recollection of this planet. The last thing I remember. Hang on. We've closed the research cycle. We were already in hibernation. Flying back. Is my blackout a side effect of metabolic depression? That would be bizarre. Дзіўна. Апынуліся ў серабранкі. Я не ведаю. Выглядае? Глядзіце, там планета. Гэта дакладна лошаца. For some reason, our crew split into two groups. The first one set up. I wonder if I was with them. Or am I on my way there?
Both groups landed in the same place. Угу. Мы ўсе прыземліліся ў адно месца і падзяліліся на дзве групы. Адна пайшла зрабіла лагер, але мы не ведаем нават з-за таго, што мы халера не памятаем, мы не ўпэўнены, ці шлі мы адтуды альбо адтуль. Ага. We took 2 landers to the surface. Don't usually do this. Maybe the first one broke. Чамусьці толькі 2 модулі, але звычайна гэтага не робяць. Окей, цікава. Я толькі не ўпэўнены, ці магу я гартаць старонкі тут? Не магу, толькі The па first сюжэту. group explored the ocean with no biologist. That's weird. And the other one, just me, took a different route. Leading to Собака? Што? Вяроўка, сабака, нідл, крокодил. Найвышэй прыярытэт дабрацца да лагера. Окей. right. I was heading straight to the camp. Окей. He must be somewhere near. Give me a sign. Send up a flare, the probe. Anything. Okay. I'm gonna head to the camp, but I'll be keeping an eye out for you. Thanks. Well done, past me. You didn't disappoint after all. Але чаму мы ніхера не памятаем? I sound like I need to stop doing this. I'm looking for something that resembles a dog. Вось гэта нагадвае сабаку. Bingo! I found the dog. We have the first one. I need one more. An object I called needle. Іголка ось там зліва. Right. It resembles the eye of a needle. Окей, адзначаем. Я так разумею, уся гульня будзе в асноўным, Established my position. што Time to hit the road. гульня ў асноўным будзе як яны. Па тыпу мы больш сімулятар хадзьбы, мы будзем больш хадзіць і назіраць за сюжэтам. Што я не супраць. Калі добры сюжэт, то чаму не? Мы можам... О! Ну ўсё, пачынаецца The Long Dark. Ваўкі, спадзяюся, касмічныя на нас зараз не нападуць. Можа, наш карабель? I think I see our ship. You're not leaving without me, are you? Добра. Калі хлопцы серабранкі цябе працоўваюць, амнезія вельмі часты побочны эфект. Але у нас... Dropped equipment. I must have hit the ground pretty hard. Адкуль мы тут узяліся? Вось гэта галоўна. Гэта літаральна... Можа, мы упалі зверху? Окей. A metal detector. Dr. Gorski Okay. will be pleased. More equipment to repair. The detector's dead. Guess I shouldn't just leave it like this. Broken or not. Ці пакуль што не магу імі карыстацца, так? Магу глядзець мапу. Старонкі перагортаваць. Ну, тут можам проста зарыентавацца. Да лагеру хутчэй за ўсё. Чакайце-ка, паказваецца на мапе, што там нешта ёсць вось тут, у гэтым месцы. Давайте... Пакуль мы тут. Трошечкі абыдзем. Лагер атрымаецца прыкладна вось там, пад крокодилам, я так разумею. Не. Лагер будзе вось там.
Я не ведаю, ці ёсць тут нейкія цыклы дня-ночы, альбо гэта яна цалкам проста сюжэтная. Хутчэй за ўсё проста сюжэтная. Нічога такога дзіўнага не бачу. Проста месца. Добра. Я магу паназіраць зверху? О, дзякуй, можна забрацца. Так, ці можна заўважыць... А, вось, у мяне ёсць апарат. Так, як табой карыстацца? А як мне? Вось, бліжэй паглядзець. Нічога такога не бачу. Там нейкі праход, магчыма, ёсць? Зараз яшчэ стану. Вось там нешта цікавае. Что-то такое? Ни холера не зразумела. На планете есть вода. Это уже не благо. Лагер. Як можна пройсці до лагера? Хутчэй за ўсё дзесьці вось нават не там. Не упэўнены. Так, вось яна, гэтая скала перада мной. Яе можна з поўначы абысці. Ну, без розніцы. То бок вось туды за іголку гэтую ісці. Трэба. Пайшлі. Вітаю, Рыяна. Навошта нам металапашукальнік? Не ведаю. Пакуль што ні халеры не зразумела. Вітаю ўсіх. Лагер у куточку версія справа. Так, я заўважыў. Нам вось сюды патрэбна. Для тых, хто толькі далучыўся, мы літаральна толькі што пачалі. Мы частка экспедыцыі навуковай, якая займалася даследаваннем розных міроў. І мы здабылі нейкі метал вельмі каштоўны і збіраліся ўжо летець дадому. Там у нас ёсць галоўны па тыпу астрагатар, па тыпу як навігатар касмічны. I'm in a canyon, which doesn't make it easy to navigate. I hope the data's trustworthy and you're close by. Так, там і мы ўжо збіраліся адправіцца дадому, але і мы паклаліся ў капсулу гібернацыі на нашым караблі Dragonfly, як яна, страказа. Вось там нават бачна на арбіце яе. Але калі мы ляглі, першае, што мы памятаем пасля гэтага, як мы апынуліся тут, на планеце, на невядомай планеце, якой мы нічога не ведаем, але ў нас нават ёсць нашыя нататкі. Трекер. Ёсць сігнал. Насці маяк. Добра. Выкинули дзесьці маяк. І мы не памятаем, як мы тут апынуліся. Мы не памятаем, што дзе наш лагер, як мы бачым свае нататкі на мапе, але гэта вельмі дзіўна, бо мы не памятаем, як мы іх пакідалі. Я не упомню, што гэта вода. Зараз праверым свой гэтую па тыпу воду. Раптам там мядзведь. Вось я чакаю ваўкоў нейкіх. Третье правило. I was about to. Already awake? Good. I've been conscious for a while. It's fine. I can go. Not too fast, otherwise we'll be picking you up off the floor. Now, try to get up slowly. Dr. Gorski doesn't look so well. How are you holding up, Gorski? Don't get up just yet. Is it really so hard for you to remember a couple of simple rules? I have to stretch my legs. They're numb. Hibernation will do that. Just sit for a while. Гэта, я так разумею, успаміны пасля гібернацыі, тыя ўспаміны, якія мы дагэтуль не маглі успомніць. The third rule.
можна мені води? Always the first one to get up. I don't know how you do it, Merritt. It's a matter of habit. After so many cycles of cryogenic sleep, one either gets used to it or becomes a tortoise. Koval, will you help me here? А чому ми вийшли з гібернації? Ми ж не Sure, дома. coming. Що було причиною? This is not our system. Has anyone noticed we're in the wrong place? Koval, it's not a good time. Yasna, look for yourself. This is not the right planet. You shouldn't be walking yet. Come on. Koval, could you stop it? I'm telling you, we woke up in the wrong place. Yes, we heard you. Угу. Enough of this, Yasna. Ми гуляємо, наше ім'я, ясно. Astrogator. Debating chamber in 15 minutes. This can't be good. І ось цей астрагатор, який зараз кабеляє, ён здобув Hold on мінерал. to it, and remember, Невядома нейкі. Окей, гэта успамін. Ці... Я бы, можа, не рызыкаваў? Это ж не вада дакладна, гэта нешта іншае. Нейкая невядомая вадкасць. Не кранаем. Так, по нашему трекеру наш маяк павінен быць дзесьці ось тут. А? Got you. А што ён тут робіць? Found it. Look for me on your trackers. Угу. Добра, гэта дапаможа іншым нас знайсці. Нічога такога тут зноў жа гэтая вадкасць нейкая невядомая. Так, наша страката гэта літаральны касмічны карабель. Навуковы. У нас ніякага шляху няма. Moving on. Прыгожа шыяка, а? Я зраблю скриншот. Ой, не тое. Ай. Ось. Ёсць. А, там ёсць нейкая пячора. Хуценька завернем туды, хутчэй за ўсё нічога цікавага там не будзе. Гэта ўсё ж такі проста планета, на якой ніхто не жыве. All right. No time to lose. Не марнаваць час, і я іду зараз у месца, якое нічога мне не дасць. Ну нічога, можна і тут прайсці. Падаецца, знайшоў шлях. Добра. Для тых, хто толькі далучыўся, мы зараз толькі пачалі і The Invincible. Гэта... Блин, кожны раз, калі я пачынаю нешта гаварыць, пачынаецца нешта. Мы толькі пачалі. Гэта сённяшні пятнічны стрым. Ці я чытаў непераможнага? Не, я не чытаў. Я не ведаю нічога ні пра гульню, я нічога не ведаю пра сусвет, я не чытаў Станіслава Лема. Мне... Time to go. Я зараз не ведаю, можа нешта ўсё ж такі ў гульні адбываецца, пакуль я стаю. Вось, і мне цікава была гульня, мне спадабаўся візуальны стыль. Я літаральна нічога не ведаю, і я пазбег усіх спойлераў. Усё, што я бачыў, гэта ўсё ўпершыню. Я толькі бачыў візуальны стыль падчас трэйлера. І то я ўжо, яшчэ нават не трэйлера, калі яна была на ранняй стадыі распрацоўкі, я дадаў сабе ў лонг-ліст, але магчымасці пагуляць у мяне пакуль не было, так што гэта добрае супадзенне. Вось, я нават агляд Рудзі вельмі асцярожна глядзеў. Вось, таму я дакладна упэўніўся, што я жадаю паглядзець, што тут увогуле адбываецца. Such storms last for several hundred days. I hope it's not one of them. If this area is volcanically active, ash outbursts and extreme temperature changes may explain the extinction of local fauna and flora. But it's all just too idyllic. There's no dust in the air. The sky's clear,
And the soil looks like laterite to me. Perhaps not highly fertile, but not entirely barren. Угу. Тобто тут магчыма жыццё тэарэтычна. Але я на біолог, наколькі я зразумеў. Ясна, галоўная гераіня. Так, давайте паглядзім на нашы нататкі. Мы абыходзім вось з гэтага боку, хутчэй за ўсё мы абралі самы доўгі шлях. Працягнем. Мы, для тых, хто толькі далучыўся, мы частка даследуючай экспедыцыі, якая збіралася летець дадому. Але нешта пайшло не так. Мы прачнуліся з амнезіі адразу на планеце, якую мы не можам узгадаць. У нас ёсць нататкі, якія пакідалі мы, але мы нічога не памятаем, як мы іх пакідалі. Мы пакрыху вяртаем памяць, выглядае так. Я не ведаю, што дакладна адбылося мы не ведаем увогуле, што адбылося з намі, чаму мы знаходзімся на гэтай планеце і дзе яно ўвогуле. Вось, але нешта пайшло не так у той момант, калі мы выйшлі з гібернацыі. Ніякіх сігналаў. О, там можна пройсці. А у нас немає ніякого святла додаткового. У понеділок виходжу з гібернації, так само чую, що нешта йде не так. О, розумію. Мене так кожну раніцу. Я почала гуляти, і коли позрозуміла, що мені некомфортно, тоді вже книгу прочитала. Тут є таке, трошки занадто голова трясеться. Енти, гэта наш лагер. Як туди забрацца? У нас ёсць радыёперадатчык, але у нас няма нічога на прыём. Мы спадзяемся, што у нас, магчыма, чуюць, то бок адзін з дротаў у перадатчык, які ідзе, ён працуе на адпраўленне, але ж нічога не працуе на прыём, таму яны, магчыма, нас чуюць, яны могуць нам дапамагчы. Вы пэўнены, што гэта добрая ідэя? Давайте пашукаем, можа, нейкі абыход ёсць. Гэта вельмі небяспечна. Пробуем прайсці тут. Так, тут мы занадна. Наш лагеревый орбитный шар? Так, все правильно. Зноў жа, мы не памятаем, як мы... О, не, тут мы дакладна памрэм. Добра, выбару не застаецца. Мы не памятаем, як мы аддзяліліся ад групы. Мы не ведаем, чаму на нашых запісах ёсць нават інфармацыя об астатніх... Зараз я разгарну. Вось. Месца, дзе мы прызямліліся. Месца, дзе мы раздзяліліся на дзве групоўкі. Адна групоўка адправілася на ўзбярэжжа. Без біолага. Мы біолаг. Яны пайшлі сваім шляхам. Вось тут яны згарнулі. А мы пайшлі далей. Вось у гэтую частку. І вось мы апынуліся тут. Але як мы тут апынуліся і чаму мы так далёка ад лагеру? Мы накіроўваліся. Вось. Найвышшы прыярытэт дабрацца да лагеру. Але гэта нашы нататкі, але мы не памятаем, як мы іх пакідалі. Полезли. Хреновая ідея. Все равно хреновая ідея. Okay. I'm at the bottom.
Добре. Looks better from here. I'll be with you soon. Неблага можна адразу запытаць, што зараз на хале адбываецца. Ён хутчэй за ўсё адкажа так. Ён яшчэ можа адказаць, будучае туманна. Яшчэ невядома. О, шмат пылу у паветры. Нават вецер. Я не ведаю, наколькі моцна тут вецер можа падымацца. Visibility could be better. М. Maybe I should wait. Лепей да лагеру засталося амаль нічога. The storm gets worse. М. Cut off from you. Што не так? У нас жа шлем. What happened? Where? Можа, гэта і здарылася з намі дагэтуль? I was heading to. Оу. Нешта падчас гэтай самай пясчанай буры адбываецца, яна забываецца. Impossible. I'm much closer to my destination. I must have walked for some time. But I don't remember it. Did I black out again? Не, яна памятае, што было дагэтуль. Бо гэта яна не выцірае памяць. Мы не памятаем, як мы падняліся сюды ўверх. Сонца ў том же самым месцы. Тая планета зайшла глыбей. Час нейкі прайшоў, і не проста 15 хвілін. Send Hopper closer to the camp. Find a place to land. I need to get back to Dragonfly as soon as possible. А як ми можемо вертатися до Go to the Dragonfly? infirmary and do a full set of tests on myself. Я не бачу Dragonfly у небесах. Його нема. Dragonfly знік, альбо нам перешкоджає зараз пил. Ну, все гульня скончена. Вельмі хутенькая такая гульня, короткая. Как вы разумели, она не вельмі доўгая. Я паглядзеў на How Long to Beat, і на мне показалось, што поўнасцю на поўнае праходжанне нешта 6-7 гадзін. Вось, таму яна можа быць скончана за пару стрымоў. Ну, можа не за пару, за стрыма 3-4. How Long to Beat, звычайна, занадта хуткі. То бок там у мяне я звычайна дадаю яшчэ 20% з маім стылем праходжання. Ну, глядзячы на то, як дрэнна развеиваецца свет, атмасфера планеты вельмі тонкая, таму і пясчаная бура мусіць быць не вельмі дужая. Так. Але яна і не была. Яна не вельмі была. Мы спакойна ішлі супраць яе. Толькі нешта адбылося падчас яе. Так, мы вниз пройдем? Нам бы лепей праз верх неяк. Прыйшоў за 7:40. Угу. Так, я якраз таки звычайна такое ўсё аглядаю. Асабіста, калі цікава. Угу. Добра. У мяне ж не будзе тут магчымасці падняцца ніяк. Яна запытала, каб яны даслалі нам Хоппера. Гэта адзін з нашых роботаў-дронаў. Яна іх узгадвала. І чамусьці мы взялі два, яна яшчэ здзівілася гэтаму, я не ведаю. Типу, звычайна я наберу толькі адзін, але яна сказала, што магчыма яны адзін зламаўся, таму яны ўзялі другі. Можа, мы зараз сустрэнем, можа, у лагеры застаўся гэты Хоппер. Тут усё як шпалеры на працоўны стол, я скажу так. Не толькі неба. Так. Як мы
гэтых камянях, а мы не заб'емся? All my legs are heavy. And Phil is not inviting. Legs become too heavy. Hands become too weary. Down you go. Night is not that scary. I remember you. Regis' third satellite. Третій спутник Регіса. А що ти пам'ятаєш? Ось зараз буде ще один флешбек. Astrogator, sir. Crew, Dr. Gorski, right on time. Any updates? we have a set of data from a near-surface probe. Great. І що у нас у записах? How's the activity? 0, 0, and 2. So, less than nothing. Atmosphere? Nitrogen, 78%. Argon, 2%. Carbon dioxide, 0. Methane, 4%. The rest is oxygen. Wait, that's 16%. With oxygen concentration as such, there should be life. Повинно бути Some життя. microbes, and yet we have detected no traces. No, we'll get to that later. Let's finish with the probe readings first. Air radioactivity? It's virtually 0. In a word, a paradise. No radioactivity, no endospores, no bacteria, no mold, no viruses, nothing. Just the oxygen. If there are no living organisms on the continent, there shouldn't be this much of it. What if life develops on some other continents here? No, I doubt it. Insulation outside the equatorial zone is weak. You don't see how thick the polar ice caps are, Doctor. I can guarantee a minimum of 5 miles of ice sheet, potentially 6. That's true. There's more chance of something in the ocean. Some seaweed, algae. But why didn't life migrate to the land? Could be because of hard radiation. I don't think so. According to the probe readings, the ground activity is exceptionally low for this part of the galaxy. I wonder if some special kind of drought-intolerant evolution occurred here. That would at least explain some of the abnormalities. Anyway, we'll have to take a look under the water. First, it would be good to know what time frame we're working with. Наконт агучкі я зараз припинюся. Агучка ёсць на шмат мовах. Я пакінуў ангельскую, бо я так разумею, рабілася на у першую чаргу для ангельскай. Ды і мне ўсё ж такі ангельскую прасцей успрымаць. Я магу хоць штосьці, я адначасова чую, я займаюся, магу не глядзець у субтытры, займацца чымсьці яшчэ. Субтытры трохі больш для вас. Каб вы таксама улавлівалі, аб чым ідзе размова, бо я не буду паспяваць такое перакладаць, яны шмат гавораць. Я думаў, што яны будуць шмат гаварыць, яны гавараць да халеры. Не ўпэўнены, што нават усё быццам шпалеры, але на небе планеты дазорныя смугласці так адлюстраваны, быццам мясцовы бог валодае Adobe After Effects. Гэта вядомыя богі фотошопа. Marit, do you have the geological analysis? It's a bit too early for mature conclusions, but this planet looks old to me. Such a fossilized egg must be at least 6 billion years old. Besides, the sun has seen better days too. It's almost a red dwarf. Any rare resources, forms, creatures? We can't expect such detailed data, sir. Not from this distance. Yes, we would have to explore the surface. Astrogator, what exactly are we looking for? The value of this planet. For now, it may seem like the pinnacle of nonsense, but I assure you that Regis 3 is not without worth. Але мы не збіраліся спыняцца на ёй з самага пачатку. Мы ўвогуле не збіраліся спыняцца на ёй. Astrogator, I have the impression you're not telling us everything. As always, Dr. Koval, your instincts are correct. Please forgive my reticence. My goal was to maintain unimpeded research neutrality. There is indeed a very important factor of interest in this planet. The Alliance. The Alliance? The Alliance? Correct. What do they have to do with it? Well, they've sent their most powerful unit here. But to our best knowledge, Condor's traversing a distant quadrant. Well, I'm not talking about the Condor. So, the Invincible?
Good guess, Doctor. A steel behemoth with the power to produce billions of kilowatts in a split second, converting it into energy fields that no material body can penetrate, concentrating it into destructive rays as hot as stars that can reduce a mountain range to dust or evaporate an ocean, together with its crew of almost 100 men, professionals that are neither better nor worse than us. Well, I dare to say we're better trained, Astrogator. They are, however, unquestionable masters of propaganda. I know that some accomplishments they brag about are very much far-fetched, but the capabilities of the Invincible are not subject to doubt. And we as the scientific body should sever ourselves from the emotional and symbolic facade. In other words, we cannot ignore facts just because we don't like them, Mr. Koval. All right, but where do we stand in all this, together with our, may I say, not quite as numerous staff? Despite our modest forces, we still have a chance to gain a critical advantage over the Alliance, while avoiding confrontation. Okay. And how would we do that? Simple. We leave this planet before the Invincible arrives here. Which is when, exactly? Well, they're still far away. Astrogator, please, how much time do we have to conduct safe research? 13 days. There's no time to lose, then. I appreciate your eagerness, Koval. Dr. Krauter, do we need full gear? Definitely. Also, I caution you against taking off your helmets for a prolonged duration. This amount of methane is not neutral. Breathing the local atmosphere will lead to saturation drop, and you may start showing symptoms of mild brain damage, feel stupefied. But don't worry, not before an hour or even a couple of hours. I see. Dr. Gorski, will you program Artie to collect samples? Of course. Marrett, Krauter, please prepare for the surface. Koval, you too. You're leaving early in the morning. And what about me? You're staying on board, Doctor. But Astrogator... This is not up for debate. I need you here. As you well know, there's not much work to do for a biologist on Regis 3, if any. Тох ми в огляді повинні були там зостатися на кораблі. Чому ми тут тоді? I was ordered to stay. What the hell am I doing here? Мені те ж саме питання. Окей. Дай мені той горий. Що у нас зараз відбувається? Ми частка даследуючої місії, і як апынулася, ми былі павінны хуценька глядзець планету перад прыбыццём велізарнага нейкага міжпланетарнага карабля моцнага, які называецца непераможны. Мы павінны былі даследаваць гэтую планету, знайсці нешта карыснае, сабраць дадзеныя і ўляцець. Я не ведаю, які тут канфлікт паміж групоўкамі, але я так разумею, што мы не з тых, хто на баку непераможнага. Вось, і каб ніякіх праблем не было, мы павінны хуценька ўсё глядзець за 13 дзён і ўляцець. Але нешта пайшло не так. Мы страцілі памяць і зараз спрабуем вяртацца да нашага лагеру. Бачыў, грыбы прыкладна выглядае так. Розныя карпорацыі. Добра. Я не ведаю, якая ў нас карпорацыя. Я ведаю, што ў нас... у нас інтэрпланетарнае супольства. І непераможны належыць да Саюзу? Нейкаму. О, Oh, thank goodness. ёсць. Это значит, што Everything in ёсць... the field. Ёсць маркеры, не маркеры, гэтыя маякі кагосьці у гэту напрамку. Зараз пойдем іх шукаць. Галоўна не Арасакі. This is Dr. Yasna reporting. Do you copy? Давайте. Яна літаральна некалькі... Entering the campgrounds. Is anyone out there? Вось. It's Антработ. just an Androbot. Адказвай, у мяне пытанне ёсць. Androbot. Чаму ён нас ігнаруе? Гэта нармальна? Androbot, follow my instructions. Androbot? Ён выключыўся? Ён не працуе? I'm reporting a robot malfunction. No response to voice commands. Cause unknown. Окей, нам ніхто не адказвае. Есть там хто? Нема. Oh, maybe if I... RT? Default position. Ніякая реакція. I
don't know what's wrong with you, buddy, but you clearly don't want to cooperate. Ось, Commonwealth Industries. Окей. Ригорик м'ясовий. Ну нічого, ён усё, адпачывае. Але нікога ж няма. Так же? Hello? Anyone here? О, Dr. Crowther. Didn't you hear me earlier? що з тобою? Doctor. Is everything all right? Доктор? Doctor, please. Look at me. A У... report that I've located Dr. Crowther. He's in bad shape. I'm gonna examine him now. Нас попереджували, що... Hello? Anyone there? I repeat. Crowther is in a serious condition. Нас попереджували, што без... не трэба дыхаць мясцовай атмасферы, бо гэта можа ўплываць на пашкоджанне... Гэта можа літаральна пашкоджыць мозг. Хутчэй за ўсё, ён не застаўся без кіслароду. More. Pulse 2. O2 saturation is fine. There's nothing physically wrong with the Чакайце, doctor. сатурацыя нармальная? Але ж павінна быць ненармальная. Што не так? His pupils respond properly. Look at my finger. No delay in reactions. Што не так? Як гэта працуе? Ён чуе базу. Ён можа... Яго ёсць сувязь з Dragonflight. Yes, sir. Can you hear me? Astrogator. Finally. I've been listening to you for 2 hours now. My receiver is dead. No need to explain yourself, Doctor. I know everything. The transmitter was still working, so I heard your reports. You didn't have it easy. Wait, please. I need to reconnect. Так, мы зараз заберем... У нас гэты дрот пашкоджаны, мы зараз сабе яго пераключым. Testing 1, 2, 3. Copy you, Doctor. Loud and clear. Do I understand correctly that the Doctor's life is not in imminent danger? That's my initial diagnosis. Yes. Yet no response to verbal communication. None. Conclusions, Doctor? Ага. Я не упомню. Any idea what's wrong with him? Both mental illness and serious bodily injury could contribute to this condition. However, he wasn't suffering from any disorders. And there's nothing wrong with him physically. Epileptic seizure and chronic diseases can also be ruled out. So what? He's just fine? On the contrary, something is very wrong with him and I can't figure out what. Which is even more worrying. I'll prepare the infirmary. But first things first, Lander. А што з ім? We need to get you all on board. Everyone, not just Dr. Crowther. Okay, what should I do? Please look for the mission log. Should include crucial data about Okay. crew activities. We have 3 more people to find. Жий чоловік яшчэ десь на паверхні. The landing. Сяродрэчава, я так разумею, будзе. Да тему рассол... Не, гэта... Усё ў парадку. Ён проста адпачывае. Калі яны ўсе ў такім стане, гэта тады зразумела, чаму ніхто не рэагуе. Запісы журналу. It's not a mission log, but it will do. Dr. Crowther kept records. Meticulous as always. What's in there? Так. Пачатковы аналіз так, паказаў нікель, метал, манганез, берылій, тытан і кампазіты. Ўсё гэта кампазітам. Так. Хуткая тэорыя. Здаравенны метэор упаў у атмасферу Рэгіса 3.
расправіўся мільёны гадоў таму. Але структуры супрацьстаяць гэтаму, то бок гэта хутчэй за ўсё не, хутчэй за ўсё не метэор. Што гэта? Accepteup sint cat. Я не ведаю, можа гэта нешта хімічнае. Магчыма, месца для прызямлення, нейкія невядомыя структуры. Лагер. Горскі ў гэтым напрамку. Dr. Gorski has moved away from the research sector to the west. Ah, that's right. Чаму There's deposits of metal. Metal? That's why we have detectors. Correct. Mine died, but Krauter had one as well, didn't he? Like everyone in the crew, Doctor. А чаму мы тут? Мы збіраліся астацца на караблі, мы не памятаем, чаму мы тут апынуліся. Ясна, чаму ясна ва ўмоўнай норме, і ў мяне ёсць сумневы, што яна ў норме. Яна ж не памятае ўсё з моманту, ну, яна зараз пакрыху ўспамінае, але самага моманту таго, як яны выйшлі на арбіту гэтай планеты, яна нічога не памятала. Была пляшка з агурковым рассолам. Што гэта структуры такія? Можа, тут была жизнь, але яна чамусьці вымерла ўся? Important thing is probably the landing coordinates. BA2316. Noting. 360. Excellent. I'm uploading the data. Starting calibration. Добра, мы ведаем, дзе можна, магчыма. For the detector. Yeah, just a sec. Got it. Please make sure it works. I don't understand why it wouldn't. It's a rather reliable piece of equipment. Like everything around that's already broken. Okay, checked. I'm leaving the tent. Эй, я пожадаў яшчэ з дэтэктарам пагуляцца. Нічога, акрамя атмасферы, я ўявіць сабе не магу, што магло ім перашкодзіць так моцна. Звычайная сітуацыя, так. Яна не зомбі, так, але глядзі, ён гэты сядзіць зараз зачыненым скафандрам. Ён увогуле дыхае паветрам, які знаходзіцца ў тэнце. Можа, гэта небяспечна. Гэта звычайная сітуацыя, калі нехта сустракае рыгорыка, адным момантам ты ў гібернацыі на касмічным чоўні, іншым момантам ты пасярод марсіанскай пустэчы без пальным з галоўным болем. Гэта вядомыя тэхналогіі па тэлепорту. Так, а чаму робот толькі не працуе? All right. Now for the robot. It's unresponsive. Yes, I know. Мгм. Currently trying to establish connection. Can I help somehow? You must look for the others, Doctor. I'll take care of this myself. Окей. Get the tin head back on its feet remotely and secure Krauter. I have everything I need. Just Is something wrong with the connection, sir? it's not working. Мгм. I'm not sure why. Не можа з тым звязацца зусім. Relay transmitter in the camp, so the signal should be strong enough. A relay? Huh. Yasna, what are you up to? One sec. I'm looking for it. Окей. What about the rest of the crew? You're gonna make them wait? If the Androbot isn't working properly, I can't just leave Krauter like this. He might hurt himself. Fine. Proceed as you deem fit. Так. Ретранслятор. Ось там бачна, я ще зазірнуўся ў гэтую. Нас усяго 4 чалавекі ў камандзе, то бок мы і яшчэ 3 чалавекі павінна быць. Рыба? Fascinating. Тут Did you робіш. find anything, Doctor? Nice specimen. Oh, it's still alive. Ah, the fish Dr. Gorski caught. Do you remember? Yeah, I remember. Something. Dragonfly, come in. Hello, Regis. Dragonfly here. Dr. Yasna at the radio. And Novik? Is his leg still bothering him? Yes, he's been resting in his quarters. We're setting up on the shoreline. It's late, but we still have time to examine the ocean floor. Gorski is preparing the probe for launch. We'll start research soon. Oh, one more thing, Yasna. Yes? It's beautiful here. The ocean, wind, sand. My suit is pinching and cramping just at the mere sight.
Should I include this in my reports? I'm serious. I don't know about you, but over the years I've learned to hate the void. We do everything to go further, see more, take mankind one step closer to omnipotence, and then we can't even take a walk on land. As if enjoying everything that's around us was almost a criminal act. Please spare me these lamentations. The only thing I can do is walk along the dragonfly corridor. You're not missing out on anything, Yasna. Crackling suit, thick gloves, debris hitting the helmet's glass. But the beach is like the one at home, right? Almost. We have to examine the composition of the ocean water. Collect the mineral samples. Yes, that's right. Do you want to do the honors? Gladly. Koval, where are you going? Over. Probe in the water. For a little, quick recce. I'm gonna take a look around. Distance, 100. Base, are you there? All right, Koval. I'll allow you to go on this recce of yours. Copy that. Thank you. You're too soft on him, Yasna. I know. 500. Damn me. Am I seeing this right? Dr. Krauser, would you please have a look here? Of course. Just a second. It's like a school of fish. This is life. Koval, did you hear that? They found something. I'm coming. Нешта, чаму жыццё не выйшло на паверхню? Калі ўсё ёсць літаральна для жыцця, чаму жыццё засталося толькі ў вадзе? I'm here. About time. Here, take a look. What are they doing? They're moving away from us. From us? I'm talking about an artificial robotic gizmo. Right from the probe. As soon as I swim it closer to them, do you see what happens? Is this normal, Yasna? What do you think? Base, can you hear us? It's hard to speak of normality here, but animals are usually not afraid of equipment or anything they haven't seen before. Are you saying they've already seen probes? I've no idea, but their behavior suggests some sort of defense mechanism. Catch at least one for examination. Then I'll be able to say more. Come here. Угу. One more time. Got it. What did you do? I had to electrocute it. Wouldn't have caught it otherwise. I'm taking the specimen ashore. That's a fine one. There'll be plenty to dissect, Yasna. Яна зловілі рыбу, якая чамусьці баялася робота. Быццам бы ўжо відала, бачыла такое. Угу. Ось гэты экземпляр, які яны здабылі. Добра. Калі праблема ў атмасферы, тады гэта бы стала зразумела, чаму жыццё не апынулася на паверхні. Чаму яно так засталося, як ёсць вадою. Небяспечны рыгорак. Я магу туды падысці? I've got bad news. Our signal is far too weak to restart that Androbot. A relay malfunction? Not exactly. It's completely fried. I don't think a sandstorm could cause such damage. Well, that's irrelevant now, Doctor. There must be a spare somewhere in the camp. Please search for it. Запасны. Дзе ён можа быць? Мне цікава, ці у мяне ёсць магчымасць. О, металодетектор. Цікава. Якая приколдесна рэч. Угу. No luck. They're not in here. Можа, у гэтым? I have the extra relay. Excellent. The signal should be back as soon as it's turned on. Цудоўна.
поставить здесь поблизу. А где подойдя? Ось. А, ось тут подойдя. Які пригожі, а? Які ж анімації, кайфи. Very good. I'm connected. What happened here? Is it gonna work? We'll see. I rebooted the systems. That should help. Good. It's receiving instructions. Зараз ми поглядім, тільки апошнє доглядім. Тут їжа. Можемо трошки з собою взяти, а? Давайте позачиняємо, а то пилом ще занесе. Ми варіати які? Правильно? У порядок все треба. Ячын атмасферу жыццё мусіць трохі болей варушыць ультравіолетавыя прамяні ад мясцовай зоркі. Яны сказалі, што з радыяцыяй і сонечным выпраменьваннем усё ў парадку. Ugh, I don't know if the Androbot should already be doing something. Is it still frozen? Yes, unfortunately. The positronic brain has correct readings. Receptors. Я чуў нейкі гук час з часу. Быццам пажывёла нейкая. Дзе ты? Ну што з ім? Ёсць? Алло? О! It worked. He moved. Finally. Artie should be walking now. Does he? His positional data hasn't changed. Угу. Що не так? Well, you can see that he really wants to go, but still can't. Please check his legs. Could be the servo motor. Ah, that's it. Got you, tin bastard. Thank you, Doctor. I won't hold you any longer. Go find the others while I finish here. Добре, працюю. Yes, sir. Добра, мапа. Мы ў лагеры. Это то место, дзе яны нешта выкампвалі. Место, дзе у нас можа пасадзіць карабель, і Горскі накіраваўся туды. У нас яшчэ ёсць. Пад дадзеным. А, ты зразумеў. Это не тое. Кракавяк танчыць. Неблаго атрымліваецца. Працягвай. Так. Ну, нам бы паглядзець яшчэ тое месца. Яны дзесьці вось у гэтым месцы зараз. Вось тут. І рабілі свае даследаванні. Тут групоўка аддзялілася у гэтым месцы. Тое, што мы назіралі, дзе яны знайшлі рыбу, было прыкладна каля гэтай часткі. Давайте даглядзім, што яны там выкапалі. Можа, ён працуе на самагоне. Яшчэ апарат нейкі. Я не могу падысці. Гэта проста святло іх, так? Так, гэта проста святло. Яны тут шмат чаго пакінулі. Вось гэта давядзе нас да месца раскопак. Запусціў робот, добра. Сигналу нема. Мне падаецца, сигнал знік. I'm entering the research area. Clear for now. Tracker? Silent. Wow. By the way, what did they find here? Oh, right. You don't remember. A piece of metal sticking out of the ground.
Sounds inconspicuous, but in this desert environment, it's a phenomenon. The artifact turned out to be too big to dig up, or to subject to chemical and spectrometric analysis. Dr. Gorski set out to investigate its source to find some end. And? Did he? That I don't know, unfortunately. Это мне что бачу, мне падаецца. А не, гэта просто святло, прамяні. Не репрасці? Не репрасці. Гэта металічная структура. I can see the structure. I'm in the right place. Understood. Please continue. Оу. Оу. Унізе металодетектора мы бачым нешта. Там нейкі пакой знаходзіцца, нешта такое. Да, трэба спусціцца. Ён ідзе далей. Быццам бы як нейкі шлях. Тут ёсць магчымасць спусціцца? Вось тут. Угу. Зараз пададзім, можа, з гэтага боку нешта можна зрабіць. О! Got someone. I'm following the signal. У нас есть сигнал. Трэба у першую чаргу чалавек. Потым даглядзім. Вітаю, Зянон. Ён знаеце, гэта толькі малюнак. Толькі малюнак. There's something on the ground. У сэнсе, што на зямлі? Бачу. Журнал, але трекер паказвае, што яшчэ далей. Мы толькі не ведаем, яно вышэй ці ніжэй. It's a journal. Geological cross-section? Measurements? These are Marit's notes. She must be somewhere close. Please search the entire area thoroughly. Глибоко дзесьці ў акіяне жыццё магчыма. Слаі металу. Нам трэба сфокусироваться на абодвух. На хіміі, тесты хіміі вады і геалагічных раскопках. Так. Нейкая у зямлі знайдзена нейкая чорна-чырвоная субстанцыя, не геалагічная, не планетарная. Старая як мінімум на мільёны гадоў. Чаму мяне? Не, што не так? Чаму я не магу вяртацца? О, усё добра. Што гэта? Гэтая структура. Величезная, яка ідзе ў зямлю. Што яшчэ? Так, альянс, бла-бла-бла, сонечная сістэма. Дарагі доктор Мэрыт, у адказ на ваша на апошнюю інтэрпланетарную канферэнцыю мы жадалі бы, каб вы прапанаваць вам павышэнне у будучай экспедыцыі абеліск, як забыўся, як гэты сімвал азначае, 3, як астрагатары. Ваши магчымасць, вашыя веды і агульны досвед з папярэдніх місій даказаў, што вы гатовыя ўзяць наступны крок у касмічным падарожжы. Мы жадалі бы... Так, у касмічным падарожжы кропак няма. Мы жадалі бы атрымаць адказ ад вас, як толькі у вас атрымаецца, калі вы вяртаецеся з папярэдняй місіі. General Pirksart, Commanding Officer Space Division. Окей. Добра. Ну, павышэнне гэта добра, але дзе сама Мэрыт? Сігнал, дзе ідзе? I think I know where I can find her. Вышэй. Але што ўнізе? Што ўнізе?
Идем вниз. Проверим, что тут. That noise. Can you hear it? Yes. Is anyone there? What's going on? Doctor? Checking. Тут. Литерально под нами нечто невядомае. Дрель, трошечки гэтага металу. Дзіўная канструкцыя. Быццам бы яны скончылі працу проста літаральна ў гэты момант. It's a drill. So damn loud. Look here, do you see it? Yes. It's the same on the other side. Any progress? We dig as far as the terrain allows. It'll take a while. Regis, come in. Status report. Astrogator, sir. We dug up another 3 cubic meters. The object exhibits remarkable structural homogeneity. All spectroscopic analysis show similar results. Steel with tungsten and nickel alloy? That's right, with the addition of other common metals. Is there any chance of retrieving the entire object for research purposes? No, none at all. Even sonar couldn't cover the entirety of it. Instead, Dr. Gorski calibrated the detector, so we had to look beneath the surface. And? What did you see there? More of the same. What protrudes above the ground is just the tip of the iceberg. We estimate it extends at least 50 meters underground. I see. Furthermore, Бачите, я може зроблю, бо на стрімі я зараз поглядів, як на стрімі субтитри виглядають, може їх більше зроблю. Так. Давайте ось так. Більше надписи трохи більше буде. down below there is an entire root system, so vast that it's impossible to cover it all at once, either with a scanner or a detector. Have you followed its course? Dr. Gorski's doing just that. Gorski, are you scanning those roots? Affirmative. I'm headed westwards. Been going for a few hundred meters already. Still haven't reached the end of it. Sorry to interrupt, gentlemen, but I confirm my suspicions. This area has been tectonically inactive for a very long time, and the aeolian activity is minimal. Therefore, the material that has settled on, or rather covered this metallic structure, it's very old, which means these structures are even older. What are we talking about here? A few thousand years? Tens of thousands? I can't give a precise assessment, not yet. I'm asking for a rough estimate, Merritt. Well then, I guess it could be hundreds of thousands, if not millions of years old. Anything else? Yes. These structures almost certainly didn't form through natural processes. Almost? Well, they don't look like anything I've seen before. And you know I've seen a lot, Novik. Also, I can't find any scientific explanation for this form. Could this be what the Alliance is here for? Oh, don't make me guess that. I really don't know. Personally, I doubt it, Astrogator. The more research we do, the more convinced I am that it serves no purpose at all. It's even hard to imagine this could ever have any function. Що, куди я не дійшов? Уровень радіації. I've registered a slight change in the radiation readings. And now? Ooh. The level has significantly increased. No need to worry, Dr. Yasna. It's just X-rays from the active detector. Our probes are quite sensitive. They record even the slightest change. Is one of our devices also causing an increase in the electromagnetic field? Electromagnetic? No. We would have to activate a force field generator, but we didn't even bring it. Dr. Plaza, please wait a second. Gorski, what did you say about the field? Well, Yasna noticed an increase in the EM readings, which doesn't make much sense. Okay, I'll check it again. Can't any problem. Regis, we're losing reception. Koval, can you hear us? Over.
Merritt, we can't hear you. Damn it. What now, sir? We listen. Wait for the interference to pass. Excuse me, but I don't think it will pass on its own. We need to take action. What do you suggest? I can board the second lander and fly to the surface. Just now, I can't let you go alone. My leg. Магчыма, гэта было нашай прычынай, чаму мы спусціліся на паверхню. Яны нешта рабілі. Магчыма, дакрануліся да чагосьці. Можна я выключыць, калі ласка? Phew. It's finally started. Калі вы прапусцілі, што было зараз? I am. Unfortunately alone. Калі вы прапусцілі, што зараз было ў катсцэне? Я нагу ён зламаў, калі нейкі камень знайшоў на іншай планеце. Я не ведаю, чаму нам сказалі, што гэта вельмі важна, чаму гэта адзначылі, як гэта да сюжэту пакуль што не клеіцца. Вось. Што зараз было ў катсцэне? Мы размаўлялі з камандай, якая была на паверхні, яны даследавалі гэтую структуру, на якой мы літаральна зараз знаходзімся ў тым жа самым месцы, дзе яны былі. І гэтая структура, яна аграменная. Я нават сам сканую і не магу краю знайсці. Адзін чалавек аддзяліўся, я забываю, я не вельмі добра запамінаю імёны, але ён у нас адзначаны на мапе нават. Ён адышоў ад групы і пайшоў далей па шляху гэтай структуры. Ён спрабаваў дайсці да канца і вельмі далёка ўйшоў. Вось, ён дзесьці ў тым напрамку, можам яго там будзем знайсці. На раскопках было 3 чалавекі. І па прыкідках вось гэтая канструкцыя металёвая, ёй ад дзесяткаў тысяч год да мільёнаў. Яна вельмі старажытная. І невядома, што яна рабіла. Але калі яны пачалі нешта рабіць з ёй, паднялася радыяцыя. Яны палічылі, што гэта адзін з іх апаратаў. Але падняўся таксама электрамагнітны фон, што іх апарат не павінен быў рабіць. І яны паспрабавалі штосьці. І ў гэты момант мы страцілі сувязь. Яны нас перасталі чуць нармальна. І пачало нешта перашкоджваць. І ў той момант хутчэй за ўсё было прынята рашэнне, што мы, біолог, ясна, спускаемся на паверхню, таксама да астатніх. Working equipment gave me hope, but someone just abandoned it, didn't even turn it off. Unfortunate. We need to expand our search radius. Мы страшым якасць сігналу. Добра. Вось гэтая структура. І калі глядзець праз металодэтэктар, пад намі яшчэ да халеры такога. Да халеры. Усе гэтыя роўныя заблытаныя лініі, яны ўсе часткі аднаго, і невядома, як глыбока яно ідзе. Туды, у тым напрамку, уходзіць цэлая лінія. Вось там яе можна прасачыць, вось зараз. Так. Ігорскі накіраваўся туды. Магчыма, месца для пасадкі. Добра. Давайте пойдем за Мерит. Яны рабілі самагон, пакінулі падзаконную прастору космоса, каб згатаваць яго. Згатаваць крамабуль, але сустрэлі старадаўніх робатаў-бутлегераў. Не жартуйце, карацей, з робатамі-бутлегерамі. Калі вы вырашылі рабіць самагон, то сидзіце ціха. Так, гэта верхнюю частку нам зараз. I recognize the rocks drawn by Krauter. They shouldn't pose a problem when landing. The doctor marked a waypoint. I don't recall. It's just a sketch. No markings. Well, if so, we should do it. What would you call them? Што яно нагадвае? Близнюки. Twins fits nicely. Affirmative. I'll write that down. Так, сигнал десь адсюль ідзе. Хутчэй за ўсё гэта Марыта, бо яе дзюнік быў тут. Але гэта такі тут заплечнік. That's concerning. I'm close, but I can't see her. Это усяго сигнал заплечника. Где она? Ось она. She's here. I found her. Як ти? Merritt, wake up. Wake up. Do you hear me? Dr. Merritt? No. No vital functions. What's I going need on? to.
1, 2, 3. Come on. 1, 2. Nothing. Don't do this to me, Merritt. Don't. Please. Live, damn it. Merritt. Але ж я не докладно хочу, що мертва. Doctor! Yasna! No. That's enough! Enough! Merritt. Astrogator. She's. I know. Doctor. Yasna, we have to find the others. Please give me a minute. Of course. Everything will be fine. Як вона померла? Fine. Ніяких фізичних пошкоджень я не бачив. Koval's next. Yes, I think so. You should be close. Do you think Koval? Let's not assume the worst. You'll find him, Doctor. Alive. I'm sure. На мого огляду не зрозуміло, що з ними здарилося. Що їх забило. Їх. Ну, одного поки що чоловіка, але я хочу все з імені все таку парадку. Що все ми зможемо провести ось тут. Є одної. Може в останніх рецептах крабамбулі є. Треба перевіряти кожного. Як же привожу, а? Кайфую. Десь тут сигнал. Oh no. Yasna, status. Yasna! He's. Koval? Don't do this to me. Not. О, він ще й живий. You're Валера. alive. Did you hear that, sir? Koval's alive. I didn't doubt it for a second, Doctor. What's his current state? Checking. Parameters normal, yet he's completely unresponsive. Koval? Koval? His eyes are so empty. Just like Krauter's. Koval! What the hell is wrong with you? Are all the symptoms the same as Dr. Krauter's? He's calm. Calmer. Well, at least he's alive. Now listen to me, Yasna. The lander is on its way, but before you get Dr. Koval on board, I want you to do something. Yasna, Що мені робити? I'm listening. please look around for his journal. Це сторонки. Everywhere. In pieces. Not good. Koval was in radio contact with Dr. Gorski. Taking notes. That's exactly why it's so important. These notes may help us find our man. О, блін. Так, його той же стан подобний до такого унутрі лагера. I'll go over them. But it may take a while. Угу. Збираємо нотаточки. Huh. Have you found it? No, it's nothing about Dr. Gorski. Є життя на цій планеті. Окей. Found them. Surprisingly accurate. He wrote down Gorski's every step. Great. Let's Так, get руки Koval to the Горського. evacuation area. Can you carry him, Doctor? Записуємо себе. Блін, я не глядів. Pretty hard in 1G. But the gravity here should make things a tad easier. А, я ждаю поглядеть. Я не могу поглядеть в свой дневник пока что. Еще одна моцная женщина. М? Это уже не переможный приземляется? А, не, это... Все добро. Also on its way to the site. You'll leave shortly. The land is already descending. Damn. I have a bad feeling. It won't break into pieces, right? The
Descent is proceeding smoothly. Don't worry. Добре. Посадзім яго ў модуль і таксама яшчэ гэтага давядзем хлопца з лагеру і пасадзім іх, каб іх забралі. Зноў кожен сэнсяник кагосьці. Так. Ось. I don't get it. What could have led to all this? Krauter? Idea Merit? No Koval? An unprecedented degradation of equipment? Recurring connectivity issues? It all has to be related somehow. On the other hand, how could it be? There's not much on this planet. Primitive life forms in the ocean, metal deposits in the ground. Although the latter got Dr. Gorski's interest for some reason. It's crazy how everything's falling apart here. I don't know. Maybe we're dealing with some kind of anomaly. An atmospherical, magnetic phenomenon. Wouldn't something like that show on the charts? All those measurements Gorski took? I remember. Maybe he made a mistake. Так, робот уже донес. Молодчан робот. Я тільки не розумію частку нашої. See you up there. Так, добре. Вони не можуть відправитися без нас. Only А нам Gorski's ще горська might have знести. made it quite far. Agreed. Everything points to it. I don't know how long I'll be looking for him. It might take hours before I come back. We also don't know Gorski's condition, nor what he's going through. Давайте. Back for Marit's body first. Take her to the lander. But Yasna, Dr. Merritt is already gone. Так, але мало ли что. Lose Gorski. I've made up my mind, Astrogator. Вертаем тіло. Тим більше, що вона переживала за Маріт настільки моцно, що я лічу, що вона хоче за все би за її верталася. Наконт Канады. Адчуванне, што так. Бо там цягаць увогуле, то калі ў цябе ўжо і так 40-50 кілаграмаў на спіне, ды яшчэ і чалавека несці. Это ўжо занадта. Так, каб ведаць, зразумець, горскі. Ага, ад модуля пасадкі. Добра. А я магу прагледзець свае ж нататкі. Бо я жадаю ведаць... Блин, мне няма магчымасцяў, так? Я не прачытаў, што было ў нататках гэтага Каваля. Там нешта было пра крокі, па якіх шоў Горскі, і апісанне літаральна нейкіх лесвіц, ну, па тыпу, куды ён ішоў. Можа, нам трохі пазней дадуць інфармацыю, гэту яшчэ раз перачытаць. Так, Марит, ідзе. Yasna, come in. How are you feeling? How do you think, sir? I'm managing. Somehow. Forgive me, but I need to know if you're ready to continue your mission. Ready? I don't think we have much choice in the matter. There's only one way forward. Для тых, хто, магчыма, толькі далучыўся, па сюжэтах мы высадзіліся як навуковая каманда на нейкай планеце і даследавалі яе. With Dr. Merritt for over 2 decades. Зараз вяртаю да гэтага. Sterner stuff. The sternest. Many of us relied on her. I did. Did you know that headquarters offered her a promotion? She would have been the first female astrogator in the history of the Commonwealth. I had no idea. Doesn't matter anymore, really. Not entirely. Merritt will be awarded posthumously.
seems so trivial to me now. The badge, the fancy title, as an emblem of human life and values. I thought it would bring you some comfort. Maybe that's a consolation for you, sir, but not for me. Так. Ми частка команди навукової, яка висадилася сюди. Ми гуляємо за біолога ясно. І спочатку на планеті не було бачення ніякої житті. Мы потым ужо атрымалі інфармацыю аб тым, што ёсць у вадзе, ёсць рыбы, то бок там можа існаваць жыццё, але чамусьці нічога не выбралася за мільёны гадоў, нічога не выбралася на паверхню. І мы знайшлі нейкую канструкцыю металічную з дзіўнага сплаву, якую даглядалі вось гэтыя трое, нават 4 астранаўтаў. З праблема ў тым, што у гэты момант нешта адбылося. Калі яны даглядалі, падняўся ўзровень электрамагнітны і радыяцыйны. Два з іх увогуле не разумеюць, дзе яны знаходзяцца. Яны ў дзіўным стане, быццам бы псіхалагічная траўма альбо нешта такое. І адна з іх памёрла, мы зараз прынеслі яе цела. Але мы спрабуем іх адправіць назад, нам трэба знайсці 4-га і прывесці яго таксама ў гэтую капсулу. А гэта наш Арці, робот-дапаможнік. Дэпрэсіўны. Так, куды мы павінны? Вось сюды, напрамак. Горскі пайшоў, наколькі я разумею, па слядах вось гэтай структуры металічнай, гэта дэтэктар металу. Па слядах металічнай структуры пад зямлёю. Ён працягваў ісці далей, каб даглядзець яе, таму ён аддзяліўся ад астатніх. Вітаю, давярай. Без праблем, без праблем. Я заўсёды гатовы распавесці, што ў нас увогуле адбываецца. Так. Будем следовать туды же, куды ішоў Горскі. О, там. Чаму так расфокусавана? Што не так? А, вось. Я не вельмі разумею ў іх адзнаках. І вось флаг стаіць. Вісіць, стаіць. I'm leaving the excavation site. How did he come down? Хутчэй за ўсё тут? Робот насамрэч дэпрэсіўны? Не ведаю, я яго не пытаў. Ён адмаўляецца адказваць. Хутчэй за ўсё дэпрэсія. І так яго імя Марвін. Партатыўны валхак, створаны вялікімі вучонымі лабараторыі Counter-Strike. Так, даследуем далей. Літаральна пад гэтай зямлёю. So soon? It's unlikely to be him. Then who? Not who, but what. It's weird. Dr. Gorski hardly ever parted with it. With what? You're talking about the teleprobe. I located the probe. It's lying on the ground, inactive. Can't be completely broken if you picked up a signal. I'd say it's running in safe mode. Please try to power it on. Do we have time for this? It's for a good reason, Doctor. The probe could prove useful in the search. And besides, you'll see. Окей, добре. Okay. I'm opening the probe. Turning the systems on. No, stop. Wait for my instructions. There's Okay. a button on the left side of the fuse box. Hold it, and then turn the dial again. Now go ahead. Slide records. Correct. А, йде, I didn't добре. know we had access to them. You couldn't have known. This is not standard procedure. But as they say, extremis malis, extrema remedia. Окей. Вітаю, Кастусь. Вітаю. Let's take a look. Это здымкі зроблены гэтым дронам, калі мы ўсе каманда асноўная, 4 чалавекі селі на планету.
Вось фотаздымкі рыбы, якую яны знайшлі. A photo of the first days on the surface. They started exploring the littoral zone almost immediately. They reported as much. Wasn't until the fourth day that comms failed. 4-й дзень. Які зараз дзень? I recognize these structures. This is where they began to dig. Угу. Нічого незвичайного. Так, вони викапували усього глибей. 12 hours passed. 3 crew members are still there. Dr. Gorski must have left already. We lost contact shortly thereafter. The probe followed him, and he followed the detector's readings. Going after those metal structures. Yes, that's what I meant. What's next? Це просто камені на ускрайку десьці. І усьо. Last slide. There's mostly noise. Nothing in particular stands out to you, Doctor. They were digging and suddenly, poof, people are dead. No need to shout, Astrogator. Це був момент, хутчэй за ўсё, калі нешта здарылася з электрамагнітным полем. Hang on. An absurdly high electromagnetic field reading. That's something. Sort of. What are the earlier readings? Checking. Розніця. Тут було... Still high in the slide just before. Але не настільки високі, там було 4000, тут 300. На який момент усе почалося? And Тут нормально. quite normal. Тобто у момент, коли... It happened in a matter of seconds. Ага. But there's nothing except dunes. Sand, a few rocks, a shadow, Тінь. Shadow. and Для a чого? sandstorm, I guess. Угу. All right, Doctor. Let's move on. You may turn on the Чорна fuses now. бура. We'll take the probe with us. Окей. Тоді піднялося під час бури, піднялося електромагнітний сигнал. І гэта знішчило гэты дрон. Збольшага. Good. I've got it on my radar. Now I can give commands to the probe. And? What do you see? Так. Is it working correctly? Ці ўсё ім в парадку виглядає? Ці... Виглядає? If you run it on Працовно. manual steering, sir, then it works just fine. That's exactly what I'm doing. You have a keen eye. I'll put it in auto mode. From now on, it will follow you, Doctor. Цудовно, у мене є. Oh, it'd be nice to have some company. I mean, apart from yours, sir. 1 second. That's odd. There's no Що не data так? in the probe's memory. У сенсі. ID, no nothing. Do you want to give it a new ID? Name it, basically. After all, it'll be with you for a Легко, while. ожидаю. So, what's it going to be? Марвін. Huh. A name for the teleprobe. Я ожидаю до тебе. All right. I can think of something. Copy that. I'm listening. Боллі. Ага. Мені подобається. Enter Ball E. B-A-L-L-E. Done. Е, A few more tweaks. And No, you'll have зараз a зробить. flying measurement center at your disposal. Бажала, мені так само сподобалося. Так. Добре. Ви бачите, я назирав за тим самим, за дроном. Вітаю, Кастусь. У нас што у нас адбываецца ўвогуле? Мы зараз мы знаходзімся участкай даследавальнай групы на гэтай планеце. На невядомай планеце, на якую мы спачатку нават не збіраліся сядаць. Але наш астранавігатар, астрагатар, ён па сакрэтнай місіі вырашыў, што нам трэба даследаваць гэтую планету, бо на яе пазней высадзіцца супрацьлеглай карпорацыі карабель, які называецца непераможны. The Invincible, так гульня называецца. І мы жадаем тут зрабіць даследаванне, пакуль яны раней за іх, але ўсё пайшло не так, як звычайна. Мы знайшлі нейкую структуру ў зямлі і не ведаем, што за яна зараз, як тут спусціцца-то. Што не так? Huh. A name for the teleprobe. Што не так? Please enter Ball E. B-A-L-L-E. Што не так? B-A-L-L-E.
Мы не ведаем, што гэта за структура. 3 чалавека з экіпажа, 2 з іх у дрэнным стане, яны амаль не разумеюць, што ў іх адбываецца ў галаве. 1 чалавек памёр. І зараз мы шукаем 4-га, апошняга чалавека ў экіпажы. Ось тут. Магчыма? Я могу тут спусціцца, не? У чым праблема? Что не так? А где спускаться? Кислороду хапаю? Тут хапаю. На планете ёсць кислород, але не той, каб добрый статус кислороду, то бок там тут можна дыхаць, але праз некалькі гадзін метана тут трошачки больш, чым патрэбна. Гэта, ну, трошки можа прывесці да пашкоджанняў, як яны казалі. Так, што ў нас? Гэтая структура ідзе тут далей. І тут яна паварочвае. Ну, то бок мне ў гэты бок. Што з табой рабіць? О, нарэшце я магу спусціцца, чамусь я не магу. О, там канструкцыя яшчэ больш. Зараз мы яшчэ глядзім гэтую тэрыторыю. Што у нас увогуле па мапе? Зараз буду. Хвіліночку. На дэтэктар, каб спусціцца, магчыма. Я неяк, ну, можа трошачкі занадта хутка ўсё вызначаю. Так, вось крокі, якія я жадаў бачыць. Так. Нейкае сховішча вады пад вадой, пад зямлёю. Адзначыў, паставіў флаг. 4 азімут 350, станцыя 200. Але на мапе мы гэта не адзначылі, мы не ведаем дакладна. Нейкая структура, нам трэба прайсці па яго кроках. Я зараз жадаю яшчэ глядзець, што ёсць не толькі там. Яна ідзе. Не, пойдзем па гэтай структуры у зямлі. Так, тут яна падзяляецца. Well, I'm at the first clear branching of these structures, such as reported by Dr. Gorski. All right. What happened next? He followed the branch to the right. Правая. Чаму? Куды пойдзе левая? Шукаем Горскага ў першую чаргу. Так, падобна вельмі на экран чакання з Windows. Але гэтая структура, яна агромністая, на пад паверхняй зямлі, і па іх прыкідках ёй мільёны гадоў. Невядома, колькі яна тут. І выглядае яна не зусім натуральна. Яны не могуць вызначыць, ці гэта падобна хоць на што-небудзь, што можа быць у прыродзе. Вось, Горскі адышоў, пайшоў па гэтай галінам і пайшоў шукаць, можа, нешта. Што ў журнале? Well, we didn't bring it to the surface for no reason, even in the first stage procedure. And now I'm going to apply for my own. As soon as you find Dr. Gorski, I'll see to it myself. Добра. Він протягнув далей, так? What does it look like? The next point, the third one, is a metal bundle running along the bottom of some water reservoir. Interesting. An object as such should be easy to locate. Так, я згодна, повинно бути легко знайти таке. The doctor's attention.
inside the ground, actually. An unusual structure shape? Definitely. Вельми дивно. Someone actually built it. Не виглядає. It's a far-fetched theory, but seems so. Яна нават пабудавана, яе мэта ўвогуле не зразумела. Гэта проста кавалкі металу. Добра. Нататкі яшчэ раз зазірнем. Падземныя структуры і месцы для вады. Сховішча нейкае. Чаму сховішча для вады? Як гэта павінна выглядаць, але мы дакладна павінны гэта ўбачыць. Мошкі павінен быць у гары, мы шукаем яго па зямлі, ну добра. Ён невядома дзе. У нас есть толькі нататкі, куды ён збіраўся. Адзін з чалавекаў проста запісваў, куды ён збіраўся і што ён бачыў. Ага, тут яна... Вось, вода. Ну як вода, тут не вода, тут невядомая вадкасць. That was mentioned in the notes. Around the third point. And I have a matching object here. Right. So how many are left? 2 points. Or at least that's what he told Koval. What he did next? It's hard to assess. The battery and the detector last for only a few hours, so he couldn't have gone much further. Добра. The fourth point is a structure that fills a rock massive, on top of which he found surface structures. Sounds like a crucial node in this whole system. Окей, идем далее. Иван, тебе нормально будет по этому нести по воде? Ну так, выбора у нас не остается. Идем. О, які. Робот, отляці, калі ласка, я скріншот жадаю зрабіць. Будь там. Есть скриншот. Так, там я бачу огонь. Там світло. І сліди. Gotcha. I found his tracks. Finally, some tangible evidence that he was going this way. Good. It's downhill all the way, Doctor. I wouldn't be so sure, Astrogator. The next point is at a height of approximately 100 meters. Definitely uphill. I think we have the fourth point. Угу. Ось эту кропку, яку він відзначив. Як ти тут забрався? Шальоний. I confirm. It's the fourth one. I see our flag. I think I'll catch up with Dr. Gorski on the other side. Well, that wouldn't be such a bad scenario, right? Of course not. Mm. I wouldn't mind if we bumped into each other before the climb. Так, ну туди підняться. Гэта лава? Ні халеры сабе. Яны ж гаварылі, што тут няма сейсмічнай актыўнасці ў гэтай частцы. Якога хера? Адбітыя. Так. Як на тебе забрацца? Придется обысти на мапе, у меня хутчэй за ўсё ніякіх адзнакаў мне карысных не будзе, так? Гэта шлях. Гэта шлях назад? Можна тут прайсці зараз. Дзенька гляну. Хутчэй за ўсё. Так, ён пайшоў па правай галіне, але гэта доўгі шлях. Тут можна было абысці. Ёсць яшчэ і шлях наверх.
Так, это литерально та територія, на якій ми були. Правильно? Правильно. Это вертание назад. Добре, давайте подниматься. Ага. Ось тут. Горський, далеко ж ти забрався? По горам тільки не лазить. Ось тут ще. Three, two, Що? one. The land is departing. Yes, they're on their way. Mhm. Thank you for your assistance. Without your help, it would have taken much longer. What's the plan for the second flight? The same place? That would work best. Certain, proven. When you and Dr. Gorski come back, I'll send the lander right away. Добре. Шкода, я бы столько палива не палил бы на посадочные модули 2 рази летать. Ми там відправили 3 людей, яких ми вирятували. Один, ну як вирятували, один з них помер, і 2 других в неузнайомому стані. На Зорське, може, пізніше заберуть. З іншого боку, коли тут низька, тут не виглядає, що быццам бы зусім низькая гравітація, може на трошки зусім ніжей, чим на Землі. Вядома, що тут докладно не нейкая по типу там 0,3G. Получається ўсё нешта блізкае, можа 0,7-0,8G. О, гэтая канструкцыя. Ух ты ж халера якая. Вось, то, што ён азначаў у нотатках. The structures undergo noticeable changes here. If it keeps growing at this rate, I don't know what I'll find at the end. What kind of growth are you talking about, Doctor? Depth, width, complexity level? In every aspect. Interesting. Do you think these veins lead somewhere? To something? I'm leaning more and more towards that conclusion. But I can't tell what we might expect at the end, if it ends at all. I've reached the top. The doctor discovered something new from here. Something he called bushes. I've Пусти. heard that term before. In their conversations between Koval and Gorski. No, Jasna. You're the one who reported it to me. Ми? Right after you landed. Seriously? Well, I don't see anything like it now, sir. Wait. Koval noted down the parameters. Azimuth 350. Distance 200 meters. Це ж далеко. Copy that. I'm sending the probe. О. Так, что у нас? Ну. О, нормально бачно. Что за кусты он там зауважил? У-у-у. Литерально черные кусты. I see the bushes. And the doctor? Hard to tell. Visibility is poor. It's going to be harder than before. I don't know how the doctor... When it comes to finding a safe route, there won't be a problem. But you'll have to get there on your own 2 feet. I suppose the probe will carry out the first task. It's capable yet? Of course. I set the environment analysis mode. The probe will calculate the best route between your location and your destination. It'll guide you along the defined path. The calculations will only take a moment. Окей. Нам зараз оглядає територію і спробує знайти для нас оптимальний шлях. Так, він уже знайшов. Фотка буде тут. Ага. Знайшов, так? Hi, Bully. Lead the way. Давай, показуй, куди йти. Ён забіў на структуру. I Ён... must say, it's a clever device. this Тут не бачно probe ніякого... Ні, ёсць шлях, але я по ньому вже йшов. Yes. Longer than you can stand on your feet. Sounds like the perfect research unit.
Maybe even better than a human. Let's not exaggerate. Of course, I wasn't being serious. However helpful they may be, they're still just tools in the hand of man, often faulty. Так. Гэтым шляхам мы дабяремся да гэтых чорных кустоў, але ў нас няма ніякіх дадзеных таго, дзе ён знаходзіцца далей. Это апошнія звесткі ад яго. Лятучыя яйкі, так, Боллі дапамагае. Боллі, давай. Самы карысны у гэтай камандзе. Так. Павінна быць. Угу. Мы толькі частку шляху прайшлі. О, а як тут я павінен прайсці? Боллі. Ты мне завёз. I already mentioned the faulty machines, right? Well, the route determined by the algorithm goes over a chasm. Я спадзяюся, не памр... No. I'll go around. Unfortunately, this is an outdated model. Such mistakes are inevitable. But the perception module itself has already been greatly improved. Its accuracy increases exponentially. Exponentially. Can you imagine us, proteinaceous creatures, developing so quickly, sir? No, not in the course of evolution. You can't perfect a person like that. That's right, you can't. We wait thousands of years for visible changes. Have you started to fear for your position? Well, everything indicates a clear distinction between humans and robots will soon disappear. And then what? Well, if we assume that they'll surpass us, things will get complicated. Because in order to program a brain with computing power equal to that of a human, you need a brain with computing power higher than that of a human. Ergo, a man cannot make a machine smarter than a man. Then who else would design it? Self-learning algorithms? Some spontaneous process? Or pure chaos? Something inhuman, that's for sure. Shh, Astrogator. Mhm. Can you hear that? What am I supposed to be hearing? That's the point. Nothing. Silence. We're talking about robots, and Dr. Gorski still hasn't spoken on the channel. Well, О, это it мы. must be a long way from here. Я жадаю яшчэ адзін скриншот зрабіць вось тут. Робота зараз трохи схаваем там. Оп. Пригажусь такая, кабзда. Так, на робота подписку не оплатишь, и все. И кабзда. И где вы будете? А ці можа робот намаляваць ту самую карціну? Ці можа ён зрабіць оперу? Ці можа ён пасмажыць дранікі? Мы дзесьці блізка да гэтых раслін павінна быць. Так, мабаль ужо там. Добра. Што там унісе у нас увогуле? Актыўнасць зноў у вадзе. А гаварылі, што няма этой самай вулканічнай актыўнасці вельмі даўно ў гэтым рэгіёне. Нот з Тьюрінга на дранікі. Так. Ёсць расліна, гэта літаральна... Усё ж такі на паверхні ёсць жыццё? Вельмі відавочна і на здзіўленне вельмі моцнае. Я бы не чакаў такой расліннасці на планеце, на якой нічога іншага няма. These bushes are kind of weird. You better stay away, Doctor. I'd like a brief description. Just keep a distance.
Allow me to use the language I would use to describe living forms, sir. Of course. So they look like pituitary, brush-like formations. They can be singular, though in some locations they create a uniform thicket that covers the walls of the ravine in a rusty brush-like layer. They grow out of cracks in the bare rock. They're high, more or less, from 1 to several meters. That's how it looks, to put it briefly. Would you also venture to guess their significance? Some function, purpose? Я не ўпэўнены, што яны здольныя на фотасінтэз. Яны яшчэ знаходзяцца ў месцы, якое не вельмі пад святлом. Я не ведаю нават адказ на гэта. Я не разбіраюся, я на біолог. Looking at the amount of sharp ends and edges, they're rigid, probably a very hard structure, not to mention their appearance. Yes? These bushes must serve a defensive function. Defensive? Against what? Good question. I don't see anything they could compete with. No potential predator on the surface or in the air. So, maybe it's something underground. Yes, maybe. Добра думка, можа нешта знаходзіцца пад зямлёю, чаго яны асцерагуцца. Бо ў іх ёсць механізмы абароны, але якая абарона, калі ты... Як можна эвалюцыяніраваць у абарону, калі навокал няма ніякай пагрозы для цябе? Astrogator, Gorski's not here. I'm afraid he continued to explore. And if he went where I think he did, he might have lost contact with the camp as well as Dragonfly. So we will most likely lose contact too. Possibly. Так, мы там самі па сабе To будзем. be certain. Нагадайце пра кнігу, якой размаўляў Акіян. Я забыўся, я чытаў, але не памятаю дакладна. To find it. Ні назву, ні хто аўтар. You may lose another crew member. If you think so. Значыць, я ўсё ж такі чытаў Лема. No, I won't. Я лічу, што я ўвогуле нічога Лема не чытаў. It's just... I'm concerned. It's understandable. I'm a fool wouldn't have concerns. Я спецыяльна трымаюся пакуль звонку, пакуль ёсць магчымасць, бо калі мы пойдзем унутр, сувязь знікне. Тут іх яшчэ больш. Opera's done. I'm going to the doctor. The line's breaking up, but I understood. I'll let you know, sir, when I come out of the tunnel. Окей, ён сказаў не датыкацца да іх, але як я, не буду да іх датыкацца, калі тут адзіны шлях. Altitude 24,000. Speed 250. That was really hopper. Already at 12,000. Throttle down. 30 seconds till touch. Гэта, для тых, хто не разумее, гэта флешбэк на мінулае. Roger that. Той момант, калі мы садзіліся на паверхню. All systems work. Мы самі трошечкі з амнезіяй спрабуем, мы пакрыху узгадваем інфармацыю. 5,000. Ignition 10%. I record data dropout, but otherwise still looking good. Entering the final descent. Copy. Entering final. Што цікава, калі яна высадзілася, Landed. I repeat, Hopper has landed. яна ўзгадывала Astrogator, can you hear me? Loud and clear. пусты вось гэты хмызняк. Landing wasn't too hard on you? All good? Spine still in one piece. No signs of overstrain. Not even shortness of breath. Perfect. Hopefully the hike to camp goes just as smoothly. Так, але нешта здарылася па дарозе да лагеру. Мы зараз у ўспаміне, мы яшчэ так доўга не былі ў ўспамінах раней. I'm going Вось. Visibility? 100%. The dust has already settled.
Это дзе высадзіцеся папярэднія яшчэ. I've located the second lander. Our people are still on this planet. Ah, very good. I was afraid they might try to fly off, which wouldn't be the best idea given the loss of communication with Dragonfly. Sir, something's wrong. Чому я не причина? The hatch is half open. Did they report hydraulics failure? How should I know? You were the last person in contact with the crew doctor. Right. Проверим, что внутри. О, и он пошкоджений? I'm inside. І нормально так пошкоджений? How is it? Even if they wanted to, they couldn't go back to Dragonfly. Their lander looks damaged, to put it mildly. Or more accurately, it seems like a storm has passed through it. Understood. I don't understand how it happened. But that means Hopper is the only vehicle that can take us home. Може, гэта электрамагнітная настолькі моцная бура была, well, then we can't afford another mistake. I'm taking і the ўсё lander згарэла з on board. электронікі. I'll send it directly to the camp as soon as we find a suitable landing zone. We've gotten out of worse than this. Equipment breaks from time to time, that's normal. But now, Go ahead. What's bothering you? this lack of communication. It takes too long. Especially considering there's a cyberneticist amongst them. Yes, it worries me too. Ці магу, суті, isolation, я не магу її... А, просто... Окей, ну добре, сходимо отсюда. Оп, добре. Яна высадзілася, і нешта здарылася, і яна дакладала аб гэтых чорных кустах раней. Якога хера? Так, у якім напрамку? Гэта ж успамін, чаму я бачу мапу. Вось гэта больш за ўсё дзіўна. Пачакайце-ка. Гэта ўспаміны жа. Якога хера? Чаму мы бачым мапу таго, што мы мы праверылі толькі потым? Месца прызямлення. Вось тут. Якого хрена? Это бах таки. Я спадзяюся. О, якая прыгажосць. Вау. Вау. Скриншотики. Так, а мне там ввогуле мне сюды патрэбна, не? Зараз пайду? Не, усе абодве каманды накіроўваліся сюды. Праз гэты шлях, так. І оно уже зменіцца. Дай-ка. А, ну так. Усё, аднавілася. Добра. Я ўжо палічу, я б неяк по типу, тут нейкая загадка, тут нешта таямніца. Oh, there's no time. Вау. Whoa. Damn. You were right, Cobble. It's beautiful here. Я, калі што, спыняюся, скриншоты раблю. Ось я такі, тут нейкая містэрыя, тут таямніца адбываецца, чамусьці мы ведаем то, што мы не павінны яшчэ ведаць. У флешбэке. Што ж гэта? Насамрэч, не ўсё проста гэта баг. Так. І вось мы накіроўваліся ў лагер. Мы не згарнулі ўлева. I have an object in sight. Так, я назначаю своє місце. This is where they searched the ocean's biocenosis. Meaning, oh, where they caught that fish, right? Так. Yeah. They stopped here first, then walked along the coastline northward. Correct. But I think you might consider taking a shortcut. Так, towards нам не the потрібно. east, straight to the camp. Але може варто сходити по тому шляху, якому я знайшли? Heading
Ну, яна пагадзілася, але ж ці ў нас ёсць магчымасць як у гульца рабіць нешта іншае. Смецце? They stopped for a break. How do you know? Are there any signs of the crew? I found a cigarette butt and a pack. Someone was smoking here, So, they didn't give a damn about the regulations. disrupting the ecosystem. That's not the point. I understand you want to minimize the effects of our interference here, Doctor, but the mission's safety is at stake. I don't think I have to explain to you the dangers of igniting a dusty atmosphere. Preserving the integrity of Regis 3's already extinct ecosystem is not a priority in this scenario. Negligible, actually. Security procedures exist for humans. The rule of integrity is for the sake of everything alien to us. We shouldn't place one above the other. You're saying, Yasna, the mission and the safety of our people have the highest priority, always. Цікаве міркування у їх. Always? Are we really that self-righteous? Of course, Doctor. We must be the most important to ourselves, and they must be the most important to themselves, whoever they will be. In the end, the strongest will survive. Isn't that how evolution works? Yeah. Not in a biological sense, Astrogator. Besides, I'm not convinced if we should interfere with everything alien to us just because we can. Doctor, interference is at the heart of human nature. Man would still be a monkey if he'd only looked at trees instead of cutting them down. Yes, we have a nasty nature. I can't argue with that. Ён узгадываў пра тое, што выжывае наймацнейшы, але гэта не эвалюцыя працуе не так. Выжывае найбольш адаптаваны. Без розніцы, наколькі ты моцны. Так, добра. Кірунак усё той жа. У нас есть аппарат наш. Так, он же вышел со строю наш металлодетектор. Чамусьці. Мы не ведаем, чаму ён згарэў. Нам для гэтага нам прыйшлося знайсці новы да сабе. Для тых, хто магчыма толькі далучыўся і што адбываецца. Мы зараз знаходзімся на планеце, якую групоўка навукоўцаў спрабавала даследаваць. У іх быў вельмі скарочаны час на гэта. Яны адкланіліся ад свайго курсу, яны збіраюцца ўжо вяртацца дадому. Але чамусьці супрацьлеглая карпарацыя зацікавілася даследаваннем гэтай планеты. Невядома чаму. Confirm that I'm on the correct route. Вось. І Yes, I confirm. Reach the camp within an hour. з гадзіну, добра. У нас было 13 дзён на тое, каб даследаваць, але ў аперацыі пайшло нешта не так. Нейкая альбо моцная завея, пясчаная бура, альбо нешта такое. Падвысіла фон электрамагнітны і спаліла тэхніку. Людзі чамусьці, 2 чалавекі выйшлі проста звар'яцелі, яны страцілі разуменне, што адбываецца навокал іх. 1 чалавек загінуў. І мы у асноўным шукалі 4-го чалавека, але зараз мы у флешбэке да таго моманта, як мы самі апынуліся на гэтай планеце. Мы па часу зараз пайшлі за гэтай групай, толькі пайшлі. Мы яшчэ не ведаем, што яны загінулі. Вось, з намі нешта здарылася ў гэты момант, бо мы страцілі памяць. Convenient passage. І мы, магчыма, зараз даведаемся, што канкрэтна здарылася зараз. Long way to go. Well then, you should save your breath, Astrogator. Калі мы ішлі за 4-м чалавекам, мы сустрэлі нейкія цікавыя кусты. Як прыкладна тыя, якія зараз перад намі наперадзе. Мы нават гаварылі пра іх, але пасля, магчыма, з-за іх у нас амнезія. Магчыма, прычына гэтага. What is this? Astrogator, I found a peculiar inorganic structure. It looks like some spiky metal growth. Металічныя? Artificial plants? Is spontaneous growth possible with this type of structure?
I've never seen anything like Ух, this. їх тут до холери. Wish I had time to run some tests. When the situation is stabilized, we will take samples. I promise. Так, яны металічныя? Не, пачакайце-ка, не, гэта не метал. Метал адлюстроўваецца па-іншаму. I feel nauseous. Suddenly. That's not it. I feel darkness. Hello. І прийшло. Это, конечно, спальмина. Окей. Металічнае ўсё ж такі. Дзіўна, бо гульня гэта не... Вось глядзіце, вось металічны аб'ект. Вось ён металічны. Робот. А вось расліна. Выглядаюць па-рознаму. Окей, добра. Мы зараз мы вярталіся да... Are you there? Over. да сучаснага часу. I guess that's a no. Мы знаходзімся ў пячоры і мы ўжо ведаем пра тое, што 3 чалавекі, мы 3 чалавек адправілі нават абратна на наш карабель, але з апошнім ён дзесьці магчыма будзе ў гэтых пячорах. Мы зараз зондам будзем даследаваць гэтыя пячоры далей. Іншы метал магчыма? Is everything alright? Yes, all good. О, The у нас Royal ёсць сувязь. Infirmary on life support. You found them in time. О, мы выратавілі. Yes. Maybe them. But Marit's. You're too hard on yourself, Yasna. As usual. But if I. Please stop. If it's a very cruel word, you don't deserve its torment. У нас можа пазнікнуць сувязь у любы момант, таму трэба лавіць моманты размовы. Ты мог пайсці, ну у яго не толькі шмат варыянтаў было ў Горскага. Дзе ён? Вось ён пакінуў вяроўку. I confirm. Gorski was here. His rope is still hanging from the slope. That's a good sign. Што? He intends to come back this way. But why hasn't he yet? Guess I know where Gorski was going. А чмурить. Яна фокусуецца дзіўным час ад часу. Во. Таксама металёвая канструкцыя. Дзіўныя металы тут. Це сувязь вынікае не па сюжэту? Going after him. Я чую памехі, калі захожу ў пячоры. Tell me one more thing. When it comes to Marit, are you going to use a grave tapper? Yes, I'm considering that as a possibility. And what is your opinion? Should we look into her brain? Мне падаецца, не. I have a feeling that would be inappropriate. We need to do an. О, блін, не доразмаўлялі. Лера. One sec. Oh, I'm at the end of the rope. Isn't that good? Not at all. What do you mean? Damn. Oh, that's the last thing I need. Ми захрасли тут. I'm stuck.
I'm hanging with my full weight on the rope, away from the wall. Oh, I can't go up. До землі далеко. No, it won't do much good. There's still a fair few meters left to the ground. Робот, допоможи. Зроби що-небудь. Do you have a better idea? Скокнуть хреновая ідея. Вельми хреновая. I can just jump off. Is that safe? Ні, гэта небяспечна. A substantial fall on unsteady ground. This is hardly a maneuver that I would describe as safe. So let's take a moment to analyze the situation. I'm thinking, if Gorski went down this way and didn't break anything, Yeah, we don't know that, Yasna. He could keep going even with injuries. all right. So, do you have another idea? Oh, will I be hanging? like this Разглядаться till the не, end of time itself? не дае мне магчымасці пакуль. Калі нават паспрабаваць. It's a certain possibility, or rather uncertain, but maybe it's worth trying. I'm listening. Can you see the probe? Yes. It's flying near me. If I instructed it to fly as close as possible to you, you could grab onto it. І што You далей? sure it will hold me? That I cannot guarantee. All right. Let's give it a try. Рукой зазонут, але ж ён можа не вытрымаць нашай вагі. Guide me. Я не памятаю, што ён разлічаны на такое. 2 meters forward. Stop, that's enough. You have a really good eye. Exactly 2 meters. Is the maneuver complete? Уф. You could say so. I fell from a lower height. It was a soft landing, though. Ну, добра. Приземліліся і не разбіліся, гэта ўжо добра. Чакаем горскага. Так. А што па нашых дадзеных? Як горскі спусціўся, невядома. Я не ўпэўнены зусім. Там Там невысока? Сур'ёзна? Тут же забіцца, як нехрен рабіць. Ды яшчэ ў касцюме. Разумееш, што гравітацыя тут паслабее? Дыналан горскага ніякага няма. Як тут расхерачыла ўсё. We had our last contact with Regis a few minutes after noon. Even then, Dr. Gorski was walking alone. Communications blew up shortly before he got here. He didn't take a tent. Anyway, what's the idea of doing it alone? Damn. This place is amazing. А чмурить. It's all made up of these structures. Except they don't look like creations of nature anymore. Maybe that's why Dr. Gorski, not to mention the Alliance. Well, if we're looking for something on this planet, this could be it. These structures form entire multi-story complexes. They look like a city. Are you saying that No. There's no point in jumping to conclusions yet. Left or right? I can't even see the bottom. the structures go that deep? Yes. I dread to think. What if Dr. Gorski fell down there? I took that into account when calibrating the probe. It will examine the bottom. I'll let you know if I find him. Ну, ти збираєшся його відправляти? Ну, добре, може потім. The height of the entire complex is over 100 meters, even 150. And all made of this metal.
to a significant degree. Гэта дакладна? Як яно... Вельмі дзіўная рэч. Is something were to live here, Yes? it would have to be very small, like insects. On the other hand, there's no flora around to support such organisms. Ну як, ёсць расліннасць. Металёвая расліннасць. О, там ёсць цяг. І нават модуль. Чакайце-ка. Are you receiving a signal What signal? from Dr. Gorski? No, none. Why are you asking? Там трансмітер. Tried to open up a connection, set up a transmitter. There's nothing on the comms, but I'll check the record. Але ён знішчаны, ён не будзе працаваць, якая розніца? Have you chosen where to go? Пакуль нет. I'm still wondering. There's no time to hesitate, Doctor. Я оглядаю речі. We need to take decisive action. Dr. Gorski set up the flags. Sir, he kept going, despite the lack of communication with the rest. You'd have to see it with your own eyes, sir. This place. Gorski may have lost himself in his discovery. Are you joking, Doctor? Lost himself, Gorski. He may not have respect for the unknown, but he has his feet firmly on the ground. Should be looking for a way back by now. I think he might have gotten lost in these structures. They're like a maze. He shouldn't have if he was so Як я можу clever. туди пройти далі? Must trace his steps, Doctor. Давайте попробуємо про зайвий бок. Working on it. Мені ще може допомогти, я не подумав. Металодетектор. Ні, он так далеко не дотягивается. Давайте зернем. All right. I'll squeeze through the passage. Что мы голи робим? Шукаем Горского. Huh? That's all Gorski has left of oxygen, at best. And at worst, He's just finishing it up. Though it all depends on his activity. if I remember correctly, there is a risk of methane poisoning. That's right. According to Dr. Krauter, negative symptoms can appear after an hour. Maybe after a few hours. I think you'll find Gorski by then. Let's hope so. These constructions don't have a clear division into functions. They're huge, complicated, and uniform at the same time. Do you have any idea where all this could have come from? I'm aware without tests you can't do much. But let's say on first inspection. It's hard for me to imagine that any biological forms could survive here. The interiors of these structures are filled to the brim with wires and rods. So maybe this metal builds up somehow, by itself. Oh. You've already said something similar before. Так, Just мы уже after казали? landing, when you found those bushes. Yes, right. Окей, добро. I can't tell if any of this could be part of a machine. Really wish we found Gorski already. Дивна реч. Добро. No point in going back this way. Ah, I see the probe. Has it found anything? It's not making any measurements at the moment. Oh, why? Чому? The overload protection is activated. Until I do a reset, it's on manual control. Is it because of my flight? It's possible, but please don't worry about it. What matters is that you're fine. Добро, йдемо далі. Йдемо до того місця, де Горський поставив стяг і гэты, яшчэ трансмітер. Літаральна вось тут. Де його треба дотягнутися яшчэ неяк. It's a bit like Pando. I have no idea what you're talking about, Doctor. A colony of populous tremoloids. American aspen.
The new trees grow not from seeds, but from root suckers of old trees. As a result, it's one giant organism, thousands of years old. So you're in a dead metal forest. Huh, that does sound bizarre. Though maybe. Я пакінуў гэтаму горскаму нататку, калі знойдзешся тэлефануй па нумару. Дык ён у яго ж паветра скончваецца. Doctor, something has been recorded after all. But there are plenty of errors in the transmission header. В сэнсе запісалася. Say whether this is a message from Gorski. Well then, sir, play it. Maybe we'll finally find out what's going on with the doctor. Let's hope so. Gorski to base. Угу. Запіс ёсць ад горскага. Гэта старая запіс. Base, come in. No doubt, it's him. Well, let's keep listening. But as soon as you report anything, Doctor, I'll stop the recording. No confirmation again. I report. I've made an amazing discovery. Geometric structures that a thicket of bushy, pointed rods and slats. Mostly molybdenum, carbon, tungsten. Altogether similar to a giant integrated circuit. A million swarm of tangled cables. Not a trace of electric current, polarity, not even residual magnetism. Maybe once upon a time, centuries ago, petawatts or exawatts of power flowed this way. To compare with something, it's probably a machine. Some kind of information collective structure. Maybe it was some kind of electronic brain. It makes me think of the Lyrans, a race of extinct sentient beings. Supposedly, they knew about light astrogation before we invented the wheel. They had to save themselves from the explosion of Nova. They sent ships. The remains of those ships have been found, ashed to a chip glued together. I've seen hypothetical schematics. The structures here remind me of those. Okay, Угу. moving on. Калі гэта рэальна пра нейкую цывілізацыю, якую разняшлі яны раней. What follows is just a humming noise. Any thoughts, Doctor? So far, it all leads to one conclusion. This is not a place for a man, nor for any humanoids. Then who is it for? Maybe it's really an alien technology. Those Lyrans. As far as I know, all information about the Lyran civilization is just guesswork. Many consider Lyrans to be just a myth, so I wouldn't take it too seriously. Окей, нейкі невядомыя для раны. Well, I think there might be something to it. By the way, you were right, Doctor. Gorski did lose himself in this discovery, in spite of everything. I can see the relay up close. Looks broken. Such damage could be caused by a local meteorological phenomenon. Ну, усе пише са строю, хутчэй за ўсё з электрамагнітнага Meteors. поля. The weather is to blame for all of it. Well, I can't think of a better explanation at the moment. Зушкамплюктар танк. Магчыма, тут яны шмат версій спрабуюць па тыпу гэта можа быць і камп'ютар, можа нейкая тэхналогія, можа гэта для мяне выглядае як быццам бы метал сам нарастае як расліна. І таму яна такія канструкцыі робіць. Гэта проста выпрацоўка металу на метале, я не ведаю, гэта не мае ніякага сэнсу па тыпу метал паводзіць сябе як жывы. Рэчы яго. Калі ён быў тут, куды ён мог пайсці? Куды? Не ўпэўнены, хутчэй за ўсё вось у гэтым напрамку. Можа, у нас яшчэ ёсць нататачкі. Вось ён сцяг можна было абысці двумя шляхамі. Ну, добра. Пайшоў хутчэй за ўсё сюды. Зноў далёка-далёка ўніз, там нават дна не бачна. There are more traces. This time handprints.
And a drop detector. А чому я не викидав речі? Did I hear you right? Yes, sir. You heard me right. As if he fell and then crawled on all fours. Bloodstains? No. Luckily, nothing like that. Окей. Чому він металодетектор тут покинув? Вау. Інструкція які є. Добре. Угу. Яшчэ ніжэй. I found something. Трошки яшчэ рыштунка. I'm listening. І гэта ўжо дрэнна, там дэтэктар. More of the same stuff. Gorski's things. More traces. Гэта яго ретранслятары. It's devoid of logic. Кінутая ежа і ўсё астатняе. A backpack and a journal, yes. This scene looks disturbingly similar. Хутчэй за ўсё ён просто тое ж самае здарылася, як і з астатнім, просто ён застаўся не сядзець, а ён нешта робіць, ён рухаецца і перасоўваецца кудысь далей. No one of sound mind would decide to go down this way. And yet Хутчэй за ўсё Gorski... Горскі тут і скокнуў, таму ён кінуў рэчы. Горскі, я напекаю вас, каб пашукаць, адкуль гэтыя пруты растуць. Не тое, каб мне трэба было вяртацца, мне ж нічога не пагражае, і вырушыцца па мне ніхто не будзе. Я всех папярэдзіў расплывістымі нататкамі. Угу. Не, хутчэй за ўсё ён звар'яцеў. Хутчэй за ўсё просто не ў парадку ў яго галава. Як і з астатнімі. Зараз пашукаем нейкі шлях. А, шлях знайшлі, блін. Ouch! Jasna, what is it? I took a shortcut. On purpose? Not really. Так. Я трохі згубіўся пасля падзення. Рэчы яго павінны быць дзесьці тут, але мы ўсё яшчэ занадта высока. Давайте абыдзем неяк. Угу. Можа, з гэтага боку. Нечаканыя скароты. Так, яго рэчы. Калі ён пакінуў маяк, яго маяк хутчэй за ўсё не працуе ўвогуле. Ёсць сігнал. Там далей. Finally! I have his position. Not yet. Gorski, are you here? It's me, Jasna. Still nothing. Yeah. Ён адыходзіць ад нас. Ён перасоўваецца. Almost there. Oh, Оу. there he is. Got him. He's not moving. Оу. Усё яшчэ дышыць. Gorski! Gorski! Look at me! His eyes are closed. Is he breathing? He's alive, but barely. Did he react in any way? No reaction. He seems unconscious. Gorski! Come on! Calm down, Doctor. Get him out of there. The probe's already looking for a landing site. Так. Паспрабуем яго адтуль. Але ж ён перасоўваўся, літаральна адыходзіў ад нас. Okay.
Ён непрытомны, што за халера? I'm pulling him out. Done. He's out. I activated his SOS. You should pick up a transmission with his parameters, sir. Well? No, nothing. У сенсі. Transmitter in the suit must be too weak. Угу. Should I retrieve his booster from the backpack? No point. Better to set up a relay. We have to do it anyway so that Hopper can land in this maze. Як ми його витягнемо? Have a preliminary scan of your surroundings. There's an open area nearby. You have to Мгм, move Gorski добре. there. The probe will guide you. Есть локация недалеко, где можно приземлиться. But he's not stable. I must share my oxygen with him, Astrogator. You'd need a spare for that. The protocol doesn't provide for connecting two suits at the same time. In that case, I'll give him my tank. Negative. I won't allow it, Yasna. If you faint, the doctor won't carry you. Логично. Я могу відмовитися від своєї ідеї вже? Поздно. У мене нема вибору. Я вже вирішив. Блін. Добре. The membrane looks intact. What did you say? I didn't hear. Нам треба покинути собі кислород, бо літерально, коли ми зараз втратимо притомність, то обидва докладно не виживемо. In the lander, my friend. I'll hook you up in the lander. I still can't hear you, Doctor. It's nothing, Astrogator. Only static. Добре. Несем його до площі, про яку вона говорила. Ну, не вона, а астрогатор. Десь є локація, де може сісти наш хоппер. Воу. Новий тип конструкції там. Are you out in the open already? Sort of. Yes. Once you've set up the transmitter, I should start receiving Gorski's signal. Спочатку прийняти кислородну маску на себе, а потім допомагайте навколо. Може, прикладно така ж логіка. Я сподіваюся, ми не упадемо? На ускорайку тут. Давай, ретранслятор. Працюй. There it is. Pulse, heart rate, saturation, almost within the range. Oh. What was that? I don't know. Everything is shaking. Yasna, No! No! please hold on. I'll take Hopper on the way. I caught the probe. I'm. Fuck. I'm flying. Ау. What? Мы What's that? приземлились десь. Пробили шмат металлу и... Под землю? Astrogator, I'm underground. It's hard to determine my exact location. Novik, do you copy? Як у нас со статусом нашим? I'm sending an SOS. Anyone, please. Okay. Stay calm. Just
keep it together. Heartbeat's racing, but saturation hasn't dropped below the tissue norm. Not yet, at least. Ну, може добре був варіант, що ми покинули кислород собі в повітря. Так, ну, праз той же самы шлях мы дакладна не выйдзем. Да і нават калі б жадалі, там хутчэй за ўсё мы апынемся невядома дзе, але гэта капзда. Мы дзесьці ва ўсёй гэтай сістэме, у якой і так складана. Аддзеленая ад сувязі. Deposit of water, probably unsafe for consumption. Оп. Shit! Што з вадой не так? Meteoric waters. Too deep. Я магу тут ісці альбо не? Альбо мне просто не бачна, дзе можна ступаць. Slippery terrain. Poor visibility. Considering all factors, situation. Вельмі, вельмі дрэнна. At least I got flares. Oh, come on. Рэкамендую вам не захаснуць у планеце нейкай невядомай. Не працуе. А так то, магчыма, толькі далучыўся. Мы захраслі ў невядомай частцы планеты, дзе выглядае быццам бы метал расце. Частка групы даследавальнікаў, якая, скажем так, амаль развалілася, бо мы адзіны чалавек, два чалавекі толькі зараз разумеюць, што ўвогуле могуць адчуваць сябе нармальна адносна. Адзін знаходзіцца на арбіце, і гэта мы, другі. Okay. Careful. Оп, оп, ау. Ау. Не першы раз, калі мы падаем. Fucking great. I can't. I just. Can't. Pretty much fucked. That's my considered opinion. Fucked. Novik? If the radio is still receiving, У нас трошечки пробивається сигнал. oh, there's hope. I can't be too far underground. I need to act fast. I hear you. But you don't. Apparently. Oh, bollocks. I think I preferred it the other way round. Нам дакладна кабзда. Наши варыянты вельмі дрэнныя. Мы захраслі літаральна на камяні. Як мы выбірацца збіраемся? Okay. Okay, I'm coming to you, Astrogator. Можа, тут, блін, упасці яшчэ больш верагоднасць, чым раней. О, на самом скай отправляется 500. Дякую, Ріки. Так. Не забиться б. Выглядае бяспечна. У нас яшчэ скафандр дакладна прызначаны для альпінізма на іншых планетах. Можа пашанцуем і дзесьці зловім зноў сігнал.
Можа, у нас пашкодзіўся рэтрансляторы, нас не чуйна. Astrogator. Astrogator? Still nothing. I used to find all the reporting annoying. But the silence is even worse. Dark thoughts creep in. Dr. Gorski may already be dead. Something attacked me. And it could have got to him too. I hope you're monitoring his vitals, Astrogator. And we'll come back for him. У нас ёсць нотаткі, так, у нас ёсць нотаткі. Па ім нічога не бачна. А не, мы робім нотаткі, мы можам хоць сачыць, дзе мы знаходзімся прыкладна. Добрая справа, Регана. Карысная рэч. Так. У нас яшчэ няма ніякага сродку святла, гэта зусім дрэнна. Хто, блин, на планету ходзіць без святла? Так. Добра, што хоць нейкія праходы ёсць. Што цікава, мы не бачым гэтых структур больш. Іх проста няма з таго моманту, як мы ўпалі. Яна, сама гульня даволі кароткая, то бок яе там нешта 6-7 гадзін? Можа 8? З маім тэмпам, як я ўсё выглядаю і на ўсё пытанне задаю, хутчэй за ўсё 9. Але не тое, каб шмат. Я можна, магчыма, прайсці за стрыма 3-4. Так. Добра, у гэтым напрамку. Вельмі зручная пячора, так, звычайна такія не пабачыш. Я скажу, што гэта проста зноў нешта невядомае, неяк звязана з этой таямніцай. I can't stop. Did you really say that? I think I'm starting to freak out. Регана отправляет 9500 на Invincible. I've had enough. Just forward, faster. We're racing against time, Yasna. We're fighting for our lives. Enough of this nonsense. I can't keep fighting. I'm going crazy with this radio. It works, it doesn't work. It works a little. Very funny. You know, I did what I could, but it still wasn't enough. I have the right to finally give up. No. Not yet. I will not give up. I'll just take a breather. 2 days, 48 hours. Huh? What? So long I can wait before I have to fly away. I could also break all the rules. All procedural. Leave Colville and Crouch as a set-off for you. One right above the other. Most likely condemn us all. Nevertheless, I'm inclined to do so. Of course you wouldn't let me die in peace. I can handle. I will not give up. I did it. I did it, Astrogator. Too bad you can't hear me.
дзесьці заблукалі. Так. Не, мы прасоўваемся наперад, усё ў парадку, але не вельмі зразумела. Это кости? Это літаральна? Это вельмі нагадвае кости. Ведаеце што? Ужо мы амаль на стрыме ўжо 3 гадзіны, і я падтрымліваю ідэю пагуляць у яе яшчэ. Але ж трэба пакрыху ўжо скончваць, бо гэта занадта доўгі ўжо стрым атрымліваецца. Я буду спрабаваць, што я думаю увогуле, я закидываю, ну, такое спрабую рабіць высновы кожны раз, калі я скончваю пятнічны стрым, таму што гэта звычайна гульню, які я не гуляў, звычайна. Вось, але просто нейкія разважанні. Тут шмат пра яе можна распавесці, але гэта добры сюжэт, вельмі добры сюжэт. Мне падабаецца, што ў яе ёсць таямніца, яна добра паданая. Нягледзячы на тое, што мы не можам прасунуцца па тыпу там улева, ўправа, няма дадатковых квестаў. Нашай актыўнасці не тое, каб шмат, мы можам скарыстацца невялічкай колькасцю прыбораў, і мы можам проста паглядзець там метал, напрыклад, альбо проста задэтэктаваць кагосьці паблізу. Гэта не тое, каб здаравенная колькасць геймплею. Але калі у такой гульне вельмі добрая таямніца, гэта вельмі цікава назіраць і вельмі цікава сашыць за падзеямі. Таму так, я вельмі зацікаўлены. Так, ці ёсць магчымасць захавання? Ён аўтаматычнае захаванне толькі што было перад гэтым. Вось. Таму я думаю, што на сёння мы скончым. Вось, я жадаю яе працягнуць. Дзякую, што закідваеце. Таму гэта значыць, што магчыма мы працягнем нават на наступным тыдню, калі мы актыўна калі вы актыўна будзе закидваць поінты, то можна і на наступным тыдню яе ж працягнуць. Там на першым месцы, дзякую вялікі, 500 атрымаецца. Прамантуй балы? А што не так? То бок я ўвесь... вы бачце, увесь стрым... Прыпыніся, калі ласка, закидваць балы. Я забыўся запусціць сёння бота. Зараз я хутенька прабягуся па сённяшніх узнагародах і выправлю. У нас на Enravens отправил на... Зараз буду выправлять. Так. Давайте я хутенько буду все закидывать. Я не зауважил. На Sunless Skies. Закидывал на Enravens. Sunless Skies. Зараз буде трошки наоборот. Орегано на The Invincible 9500, знову 9500, 5000, 6500, 7000 на The Invincible. Welcome. Так. 9500. The Invincible. Еще раз. Оп, не, это я ушечку отправил. Я 5000 отправил на Invincible. Еще 1000. Так, Івалдаю, добрая думка, нешта такое патрэбна будзе зрабіць. І яшчэ апошнюю узнагароду. Выбачце за спам узнагародамі, але выпраўляю памылку. Так, 7000 у нас справляецца на The Invincible і яшчэ 2500 на Among the Sleep. Так вось, высновы, якія я жадаю рабіць у канцы такіх нашых стрымоў. Добры сюжэт, цікава напружана, ёсць моманты разважання, шмат момантаў разважання, яшчэ ёсць, хутчэй, нашы выбары, гэта выбары філасофскія, такія на момант разважання наконт роботаў, шыі, як людзі павінны існаваць з істотамі касмічнымі і гэтак далей, але пакуль мы нават і не блізка да таго, што канкрэтна адбываецца, што гэта за стварэнне, чаму мы зараз нават нейкія косці бачым, гэта дакладна вось там бачна іх яшчэ. Вельмі дзіўна. Тут былі жывыя істоты. Жывыя істоты ёсць на планеце, гэта рыбы, але на рыбах усё і скончваецца. Чаму знікла, ці выбралася
жыццё на паверхню, як гэта адбылося, ўжо якім працэсе гэта і чаму больш яно там тут не існуе, альбо калі існавала, чаму яно не існуе на паверхні. А я маю на увазе жыццё. Шмат пытанняў. Добра. Мы будзем працягваць The Invincible, калі будзе магчымасць, калі ён прасунецца на першае месца, то мы працягнем канкрэтна на гэтым моманце. Вось. На наступным тыдню у нас, як і было, мы працягнем праходзіць далей персону 3, у нас ужо ідзе дзесьці бліжэй к канцу падзеі, скончваецца сюжэт, але яшчэ дакладна будзе не адзін стрым і не адзін тыдзень. Вось, мне падаецца, нават бліжэй наша верагоднасць прайсці The Long Dark, якім будзем праходзім таксама на наступным тыдню. Мы зараз ужо пачалі 4-й эпізод. Так што вітаю, буду завітваць вас на 4-й эпізод далей, мы зараз у турме знаходзімся. Вось. Добра, а я пагляджу, хто ў нас што стрыміць, і перадам вас далей. Бачу, Шаграэль зараз гуляе ў Borderlands 2, Молоток гуляе ў No One Lives... Чакайце-ка. No One Lives Under the Lighthouse. Што гэта такое? Окей. Можа, нейкі харарок? А не, выглядае як нейкая старая пня, але дзіўна, я про такое нават не ведаю. Добра. Нешта без колераў. Ну так, на жаль. Яшчэ бачу, што і куткі гуляюць у АО-Оні, таму, калі вам цікава, завітвайце да іх. Я не ўпэўнены, гэта выглядае як нешта зробленае ў RPG-мейкеры. Але так я нават і сказаць не магу. Добра, давайте я сёння вас адпраўлю да Малатка. Малаток. Добра, пабачымся ў панядзелак. Можа, на выходных будзе 10 раптоўна стрым. У мяне ёсць трошкі рэчаў, якія я ждаў бы паспрабаваць, але там паглядзім. Калі атрымаецца, то атрымаецца. Гэта, хутчэй за ўсё, я сам не буду ведаць дакладна, якой гадзіне. Таму як атрымаецца, паглядзім. Добра, пабачымся ў панядзелак. Добрага вечара.